Добрый вечер. Добрый вечер. Зараз пачнём, я толькі крыху гук правяраю. Выглядае добра. Які план на сёння? Сёння працягваем World of Warcraft Classic у хардкор рэжыме. Хто прапусціў, не ведае. Гэта мы праходзім MMORPG у сэнсе таго, што мы спрабуем дасягнуць максімальнага ўзроўню, і ў нашага персанажа зараз ёсць толькі адно жыццё. Калі ён памрэ, то ўсё, на гэтым ён і скончыўся. Вітаю, Рэгана. Які план далей? Так, нармальна працуе і оверлей добра. Сёння ўпершыню яго спрабую, таму вельмі важна будзе яго, каб усё добра было. Зараз пачнём. Я толькі што паглядзеў, я планаваў заўтра пастрыміць Soul River Legacy of Kain, старую гульню, але заўтра літаральна выходзіць рэмастр яе. І Йочант, так. Ёсць такая справа з Soul River'ам. Я толькі што зараз знайшоў тое, што ён выходзіць заўтра, але ён выходзіць тады, калі я стрым скончваю. Вось такая халера. Так што хутчэй за ўсё заўтра мы яго не пастрымем ніяк. Вось, прыйдзецца перакладаць гэта на сераду, а там ужо паглядзім. Ось, на сёння план быў пастрыміць штосьці, таму што, літаральна думаў на адзін стрым, тады лепей штосьці, што мы ўжо ведаем з таго, што ёсць, бо новае пачынаць не вельмі хочацца, калі там гульня вось на падаходзе. Ось. Але ў мяне была нейкая дэмка яшчэ, якую я ждаў вам паказаць. Ёсць парачка дэмак, якія я магу вам паказаць, і ёсць даволі цікавыя. Вось, можа, да іх дабяремся, можа, заўтра тады я іх пастрымлю, там папераключаюся па гадзінке, можа, якой буду паказваць розныя. Бо я сам у іх шмат не гуляў, толькі проста трохі пакранаў, паглядзеў, што яно як, і сваё меркаванне, якае склаў ужо. Ось, добра, тады давайте пачынаць. Так, я яшчэ не прызвычаюся да свайго пераключэння сцэн, таму буду крыху задумвацца над гэтым. Я літаральна пакінуў персанажа там жа, дзе мы за яго і скончылі. Ён тут каля невялічкага возера знаходзіцца. Калі нам пашчасціць, то можа мы зараз возьмем сабе квест, бо тады было шмат людзей, бо вялікая канкурэнцыя. Я бачу, канкурэнцыя не знізілася так-то. Халера. Давайте тады заб'ем на гэта. Будзем рабіць дадатковы квест. Тут на тое, каб сабраць рэчы проста, і не будзем кранаць тады гэтае месца. Там я баюся, што тут проста цэлая серыя квестаў ёсць. Вось што шкада. Калі атрымаць іх, было б увогуле цудоўна. Так, нам будуць тут перашкаджаць паўсюль. Тут група квестаў. Адзін з іх гэта з мясцовымі вайрамі гэтымі разабрацца, якіх я і так б'ю у любым выпадку. Так што розніцы ніякай. І вось наверх гэтай помпы забрацца. І там ёсць нейкія ключы ўзяць альбо нешта такое, не памятаю дакладна. Оу, хтосьці сур'ёзна, пакуль я гэтага забіваў, тут хтосьці скраў у мяне набор балтоў, якія мне патрэбны былі па квесту. Вось жа пачвары. І ладно. Прапанову атруціць заўсёды працуем. Наконт атруціць, можа, была нейкая гульня з інтрыгамі, у якой актыўна можна было выкарыстоўваць, і было вельмі карысна. Узгадаў. Там, дзе гэта рэальна актуальна, так-то ўвогуле можна і у Crusader Kings, але проста мне ўсё згадвалася. У нейкай гульні я даволі актыўна выкарыстоўваў як стратэгічныя такія рэсурсы, гэта забойства свайго апанента без неабходнасці там вайны нейкай. Дык вось гэта было у Total War Warhammer Shogun 2, мне падаецца, там было. Там можна дасылаць сваіх ніндзя, і яны дабіраюцца карацей да ворагаў і могуць іх і прыбіць, і атруціць. І там невялічкі катсцэн нават паказваліся, калі яны нападалі. Але гэта як дадатковы спосаб, то бок ты можаш ад нейкай дынастыі пазбавіцца без неабходнасці заваёўваць усе іх замкі.
Так, блін. Болтов гэтак няма. Можа ту? Няма таксама, тут таксама не халеры. О, вось знайшлі. Блін, ну ўсё ж таки нападаем. Я магу збіраць, ён мне перашкодзіць, так? Перашкодзіць. Нічого, там па дарозе памрэ. Так? Не памёр. Блін. І іншага яшчэ сябра свайго паклікаў. Пачвара. Яны галоўныя ўжо такого ўзроўня, на якім яны мне нічога не даюць. Яны 14-го там, і ніякага досвіду з іх няма. Ну вось, я за іншага персонажа, банкаўскага персонажа, ўжо магу рабіць сумкі лепей сабе заплечнічкі. Ну там, як, я не ведаю, як, не заплечнікі, а мяшкі яны, літаральна. Вось. І я ўжо магу рабіць іх лепей, але вось зараз я апынуўся ў такім месцы, што я і забраць іх не змагу. Мне ўвогуле патрэбна футра на тое, каб іх зрабіць, як вызначылася, мне яго недастаткова. Торбачкі. Вось, дзякую вялікі, торба. Нешта вылетае з галавы. У нас засталося не тое, каб шмат гэтых болтоў пазбіраць. Нам патрэбна яшчэ футра. У нас ёсць скуры, але нам патрэбна там як тканіна, як напісана тканіна з як гэта, вул. Як яно? Не футра ж? Болты сталкераў 100% мы для сталкера 2 збіраем іх. Зараз я пошук. Вул. Як ты у нас будзеш? Поўсць. Вось. Мне поўсць патрэбна. Яна падае таксама з ворагаў, якія вось гуманоіды, як бягучыя. Не бачу. О, бачу зараз адзін. Яго і забярам. Хутчэй як воўна, як матэрыял. Ну вось так атрымліваецца, што яно поўсць не такая, не на жывёлцы. Так, засталося 2 штукі. О, пашчасціла. Я спадзяюсь, тут не адна будзе, а 2. Бо я не думаю, што ў нас ёсць нейкія шансы, калі мы не палезем да кагосьці ў групу, то мала шансаў, што мы той квест атрымаем і здадзім увогуле. Так што я думаю, забіць на яго зусім. Я забыўся, я ж магу ваўка пераўтварацца. Прыгажосць якая, а? Адчапіся. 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 Ну, хопіць. Ну? Можа, не трэба? Нарэшце. Так, дзесьці вось тут. Там будзе невялічкае месца, зноў жа паклювалі. Так, ну зато жывыя, нават не той, каб небяспечна было. Дрэнна было бы, калі б мы ўбеглі тут нейкія высокага ўзроўня ворагі былі б, я, можа, спыніўся бы і лепей забіў бы гэтага. Не ведаю, якая птушка нават называецца. Вось тут ворагі. З іх можа выпасць прадмет адзін. Галоўна, ў пячору не хадзіць за ім, бо ў пячоры лёгка памерці. Блин, тут уже ўсё пачысцілі. Літаральна больш нікога не сталося. Вось. Нам патрэбны ворагі, такія ж з Venture Corporation. Это якраз таки, ну, як гоблінская такая, не картель, не картель, ну, картель, не ведаю, кампанія, карацей. Вось, нам трэба з іх атрымаць адзін прадмет. Я нікога з іх не бачу. Тут насамрэч іх павінна быць да халеры. Да халеры. Занадта шмат гульцоў.
Што цікава, я гаварыў, і тут ёсць механіка, якая дазваляе, яна працуе наступным чынам. Калі чым актыўней забіваюць мобаў на гэтай лакацыі, тым больш актыўна яны пачынаюць з'яўляцца. Таму па ідэя мы зараз тых, якіх забіваем, і тут шмат павінна з'явіцца зноў, і яны будуць працягваць з'яўляцца тут у вялікай колькасці. Мне падчас стрыма прыйдзецца зрабіць невялічкі перапынак, але я не ведаю калі. Тут павінен прыйсці чалавек, які павінен забраць свае кветкі. Вось, я не ведаю дакладна, калі гэта адбудзецца, але ну можа і праз гадзінку, і праз 2 адбудзецца, а можа і ўвогуле пасля стрыма. І я не ведаю, што мой кот робіць. Давайте-ка я адбягу трошкі ў бяспечнае месца і праверу, што там робіць кот. Я спадзяюся, што мяне тут не заб'юць. Нешта вельмі актыўна на кухні робіць, зараз буду. Так. Стаць тут. Я тут, там патэльня на кухні апынулася. Ось, і патэльня хоць і накрытая, але ад яе трохі можа мясам пахне. Ён вырашыў, што самы час яе адчыніць. Памыць хацеў. Так, ён прафесіянал у гэтым. Вымае ўсё, што вам спатрэбіцца. Лёгка. Ну, ён там не памер. О, халера. Ладно, вернецца яшчэ. Давайте наступнага возьмем. Так, нормально. Мы тут некалькі адразу забілі, спадзяюся, што ўсё ў парадку будзе. О, мы атрымалі прадмет квесту, які патрэбны. Ідэальна. Давайте пойдзем тады адсюль. Я не буду тут затрымлівацца, бо гэта вельмі небяспечна. Самае горшае, што я магу рабіць зараз, гэта пайсці ў тую пячору і там памерці. Я спрабую гэтага абысці. Чысці маленькі леў? Так. Чалавек зараз знікне, бо ён тэлепартуецца. Так, можна, калі ты паляўнічы, то ты бярэш сабе жывёлку, пачынаючы з 10-го ўзроўню 10. Ты атрымліваеш сабе жывёлку, якая становіцца тваім напарнікам. Ты можаш браць сабе іншы жывёлу, калі іх трэба, і за імі трэба, яны як тамагочы. Патрэбна сачыць за імі, карміць іх, настроем сачыць, вось гэта ўсё. Вось, і яны з'яўляюцца тваім вельмі важным сродкам для бойкі. Ось. Паляўнічыя гэтым вельмі актыўна карыстаюцца. Так, у нас ёсць. Ну, мы гэтыя квесты можам падаваць. Нам ёсць 3 квесты, якія здаць. У прынцыпе, давайте гэта і зробім. Просто прабяжымся і паддаем іх. Тут нічога такога. Тым больш, што у нас месца амаль скончылася. Увогуле ідэальна будзе.
У ідэале нам-то так-то ні ў одну сталіцу не патрэбна кудысьці ісці, таму што ў нас квесты, ну, скажем так, 20... нам у сталіцу патрэбна тады, калі ў нас падымаецца кожны другі ўзровень, то бок 20, 22, 24 і гэтак далей, таму што звычайна па 2 ўзроўні паміж нейкім паляпшэннем такім па здольнасцям. Вось я думаю, што зараз мы можам мы адправімся ў адну са сталіц. Я думаю, гэта будзе сталіца гэтага Андерсіці, таму што у нас нейкі там квест было аддаць. Бо каб ён не затрымаўся нас надоўга. Ну вось я бачу адзін. Плюс у нас ёсць квест на падарожжа. Ось, яго можа таксама ўжо варта і зрабіць было бы. Ось. Так, зараз 20... Другі ўзровень. Што у нас ёсць карыснага на 20? Другі ўзровень. Ось тут гобліны. Зноў жа з гэтай жа карпорацыі. Можа і на іх пайсці? Супер Ріпер. Блин, неблагія там квесты, але не пойдзем туды. Пакуль ранавата, мне падаецца, рызыкоўна. Паробім тое, што састарэла трошкі нам. Скрадзенае срэбра. Вось гэты квест можна файна зрабіць. Я ўжо прагаворваў гэта, але буду паўтараць гэта яшчэ можа ўвесь тыдзень. Была гаворка пра ДНДшны стрым, скажем так, не пра сам не праводзіць ДНД, а стрым, у якім я буду гаварыць пра ДНД. Больш размоўныя, я больш буду паказваць і расказваць нешта. Вось, падзяліцца, так сказаць. Замест таго, каб рабіць нейкае відэа, таму што з відэа таксама ёсць свая праблема. Не ведаю, мне не вельмі атрымліваецца. Гэта дзіўная справа. Мне не вельмі атрымліваецца рабіць нешта на запіс, калі, ну, скажем так, я, напрыклад, напісаў нейкі тэкст, і я, калі яго агучваю, мне не падабаецца тое, што я гавару. І не ведаю, гэта вельмі дзіўнае спалучэнне. Мне прасцей, значна прасцей просто на стрыме гэта ўсё распавесці як ёсць. І мне будзе цікава, я буду ў захапленні ад працэса самого, і я думаю, мне яшчэ прыемна там паўзаемадзейнічаць, падказваць на пытанні. Але вось калі ўзнікае пытанне зрабіць тое ж самае зрабіць на відэа пад запіс, просто для відэа, не размаўляючы ні з кім, ведаючы, ну, не ведаючы, што нехта мяне слухае ў гэтым момант, мне становіцца складана. Раптоўна гэта ўсё ператвараецца ў вельмі складаную рэч, і я не магу гэтага патлумачыць. Вось. Таму так, это будзе як такі доўгі стрым, тым больш, што зноў жа у адзін відос гэта ўкласці 2-гадзінны відос рабіць, ну гэта такое сабе. Бо мне няма жадання канкрэтна паўтарыць тое, што робіць і такой вялікай колькасці на Ютубе. Гэта апавядаюць нейкую невялічкую частку ДНД. Вельмі невялічкую. Я не збіраюся захапіць увесь ДНД. Гэта немагчыма за 2 гадзіны, тым больш. Вось. Але што я жадаю, гэта ўкласці, скажем так, складаны туторыял, як некаторы гавораць, а 4-гадзінны стрым лёгка. Так, гэта дзіўна. Я не магу гэта патлумачыць. Але штосьці ёсць у гэтым. Так вось, думка канкрэтна на тэму таго, што відэа на Ютубе звычайна пакрываюць як нейкую невялічкую тэму і яшчэ бяруць невялічкі яе разрэз. Максімальна, які можна ўкласці ў 10-20 хвілін. Вось, а ніяк не больш. Што я жадаю, гэта зрабіць, скажем так, туторыял, родмап, можа быць, для тых, хто толькі пачынае, і альбо працягвае, неважна для якога ўзроўня, каб гэта быў набор кропак, чаму навучыцца, на што можна звярнуць увагу, якія можа карысныя рэчы для розных узроўняў гульцоў і у асноўным данжын майстраў, але і таксама для гульцоў, на што можна звярнуць увагу, чым можна, скажем так, паглыбіць, скажем так, свае веды. Ось. Такая вось ідэя. І яно як ідэя сфармавалася, але вось гэты стрым, пра яго гаворка была, што ён будзе ў гэтую суботу, ён не будзе ў гэтую суботу ўжо дакладна. Таму што я не знайшоў у сябе сілы і гатоўнасць рыхтаваць гэта на гэтых выходных, таму я буду рыхтаваць гэта на вось тыя, якія адбудуцца на гэтым тыдню. На гэтых я маю на ўвазе
блин, зараз складана, я патлумачыў. Ну, карацей так. Стрым пакуль адкладваецца. Я яшчэ назову, калі будзем набліжацца да гэтага моманта, я скажу. Вось, але пакуль адкладваецца ён у працэсе падрыхтоўкі, таму што вызначылася яшчэ некалькі рэчаў. Яго нельга просто так, ну, я магу яго пачаць і расказваць. Хоць зараз, насамрэч, гэта не такая вялікая праблема. Мне бы для 2-3 гадзіннага стрима неблага было бы зарабіць сабе спіс рэчаў, які я жадаў бы распавесці, падрыхтавацца, каб я нічога не забыў. Таму што гэта вялікая тэма, і нават нягледзячы на тое, што ў галаве шмат думак, некаторы можна проста забыць, пакуль ты ў працэсе. Вось, калі нішто не падштурхне, не падкажа, скажем так. Таму нейкі план патрэбна зрабіць сабе. Плюс, акрамя гэтага, з-за таго, што гэта будзе шматузроўневая такая размова, скажем так, я думаў о 10 прыкладна 4 узроўнях. Узровень людзей, які ўвогуле не ведаюць пра ДНД, ну, увогуле не ведаюць. Вось, як увогуле пачынаць, з якога боку падыходзіць да гэтай справы. Альбо таксама для людзей, якія, можа, толькі заскочылі на стрым, каб яны маглі лёгка ўключыцца. Потым узровень тых, хто ўжо ведае трошкі пра ДНД, але не ведае, мае нейкія праблемы такія пачатковыя, то бок яны ўжо, скажем так, ну, трошкі пазнаёміліся, можа, было ў іх некалькі сесій, можа, 1, можа, 2, можа, 3. Вось. Потым узровень тых, хто ўжо некаторы час, можа, паўгады ў гэтым хобі, і трошкі ведаюць, але яшчэ невядома куды, што, ну, як бы, можа нешта ўкласці для іх як думку. Ну і 4-й узровень для ўсіх астатніх, скажем так, для тых, хто ўжо ў хобі доўга, але можа нейкая карысная інфармацыя, скажем так, свае падрыхтоўкі, свае напрацоўкі нейкія магу падзяліцца таксама. Вось. Прыкладна так я сабе гэта ўяўляю, і, ну, так, каб было цікава любому ўзроўню гульцоў, тым больш, што насамрэч у гэтым хобі, ну, людзей хапае поўна. Але нават калі падаецца, што, блин, я сабе ніколі не знайду групу пагуляць, гэта насамрэч не настолькі складана, як вам падаецца. Вы здзівіцеся, што з вами будуць гатовыя гуляць, і вашыя браты-сябры, тыя, хто нават ніколі не гуляў у гульні, тыя, хто ніколі не гуляў у РПГ, просто з ніадкуль. Яны з'яўляюцца самі, вам не патрэбна нічога рабіць. Это такое хобі, якое можна ўключаць людзей зусім без бэкграунда гульнявога. Так, чел. Мне патрэбна гэтае срэбра, якое гэтыя раптары скралі. О, блин, у мяне месца скончылася. Ось. Гэта скрадзенае срэбра мы і забярэм і збягаем адсюль. Таму што менш за ўсё я жадаю, каб мяне забілі раптары. Тут поблизу есть один КВС на 20 уровень. Давайте яго поробім. Ну зноў жа у мяне месца няма. Не, давайте не поробім. Давайте да яго вернемся трошки пазней. Адзінае, я вось, блин, я быў літаральна у рэчыце. Я мог бы узяць, скінуць рэчы, я бы пайшоў, зрабіў бы гэты квест. Ну ладно, уже позна. Тут не так далёка ёсць, можна пабачыць, вось там крэпасць людзей ёсць. Я думаў у яе схадзіць і здабыць медалькі іх. Чакайце-ка. Усё ў парадку. У нас з'яўляецца невялічкае абмежаванне наконт таго, што мы можам рабіць увогуле. З-за таго, што мы вось гэтыя сцебі гэтыя, яна пакрыху ўжо падскончваецца са сваімі квестамі. Як мінімум з тым, што нам можа быць карысным, тыя квесты, якія нам могуць быць карыснымі. Я думаю, у нас адчыняецца шмат варыянтаў зараз, куды накіравацца. У нас ёсць пагоркі Хілсбрада. Гэта лакацыя на іншым кантыненце.
у нас адсюль з гэтай лакацыі. І можна накіравацца проста на поўдзень яе і паўднёвую частку пачаць рабіць, але трошкі нам зарана яе рабіць, калі шчыра. Ось, бо там складаненькія квесты будуць для нашага ўзроўню. Туды лепей пазней прыйсці. Плюс яшчэ вось гэтыя горы, у якіх я быў, таксама. Вось гэтая каменнага кіпцюра. Мы там паўчкоў забівалі. Плюс яшчэ ёсць гэты самы эльфійскі лес. І там ёсць так, нагі. Ага. Ну, можа быць. Давайте, можа, рэальна пойдзем у лес эльфаў. Ён не вельмі бяспечны, гэты лес. Яго трэба будзе прабегчы на эльф? Так, эльфійскі лес. Там, як забыўся, Ашенвейл, карацей. Ось. Я думаю, у гэтай Ашенвейл накіравацца, бо нам будзе патрэбна прабегчы наскрозь яго, поўнасцю наскрозь, і не памерці. І пасля гэтага яшчэ на іншым яго баку мы будзем змагацца з нагамі. Гэта такія рыбы, паўлюдзі, скажем так. Праблема ў тым, што небяспечныя эльфы, яны знаходзяцца з іншай фракцыі, і гэта тэрыторыя начных эльфаў, там ёсць некалькі іх гарадоў. Я ведаю, як абысці кожны з іх, але калі не пашчасціць і на нас нападуць яны, то мы там і скончымся. Но нам лепей з эльфамі ніяк не спрачацца. Зараз аддадзім яшчэ 2 квеста тут і пабяжым у лес туды. Тады ўжо можа квест для гэтага самага, для падгорада здаваць яго пойдзем пазней. Зараз пакуль гэтым займацца не будзем. Так. А тут ну што? Это можна прадаць, у прынцыпе, нам няма куды яго выкарыстоўваць. Это таксама не патрэбна. Таксама не патрэбна. Оп! Благословление. Ого! Люди уже збираются ў рейды і выконваюць высокаўзроўневыя квесты. Мы только что атрымалі баф по ўсяму сусвету, калі выконваецца... Так, Rend Black Hand. Карацей, нехта ўжо дасягнуў максімальнага ўзроўня, зарабіў... Я не памятаю, гэта ў чым сэнс там гэтага івента, але там, я памятаю, шмат людзей патрэбна. Вось, і хтосьці ўжо зрабіў гэта, і атрымалі усе, хто знаходзіцца онлайн у бяспечных месцах, яны атрымалі сабе гэты баф. Вось. Это ачмурэна, я зайздрошчу ім, яны малайчыны вялікія. Так. Ну, гэта можна прадаць, калі шчыра. Ну, гэта сіла. Давайте продадим, не потребно. Скруток интеллекту можно взять себе куда-нибудь. Ну, в принципе, усё. Я не думаю, что я нечто такое гэткае тут смогу зрабіць. Это можно уже просто продавать, оно бескорыстное. Ну и добре тады. Я толькі зараз уважыў. Это на колькі? На 30 хвілін. Чаму я раней гэта не зрабіў? Затачыць наш кінжал можна на 30 хвілін, каб ён рабіў больш пашкоджанняў. Ага, зразумеў, чаму я гэта не рабіў. Я сам сабе яго перазаціраю, я не магу накладваць такія бафы на сваю зброю, таму што я сваім гэтым зямлёю, эфектам зямлі я перакрываю яго. Тады мне ад яго сэнса ніякага няма. Давайте просто продадим. У нас амаль 2 золота. Откуль, калі я паспеў гэта зрабіць столькі? Давайте пакуль адправім частку гэтага золота сабе на іншага персонажа. Пакуль такая магчымасць ёсць, а то памрэм.
Больш пашкоджання вот гэтай зброі. Давайте возьмем. Ліст? Кому ліст? Ага, тут хлопча недалеко знаходиться. І нешта карысна з гэтага квеста будзе? Як квест называется? Ліст да Джинзіла. Ліст да Джинзіла. Вось он. Что-нибудь дадуть за яго? Ввогуле ні халеры не дадуць. Навошта мне гэты квест патрэбна? Так, а баф гэта даў ману, хуткасць і здароўе на 300. Оу. Я думаю, зараз нізкі ўзроўні, да і я, ў прынцыпе, усе ўдзячны за гэты дадатковы 300 здароўя, гэта да халеры здароўя. Кінжальчык гэта возьмем. І грошы у мяне літаральна 2 золотых. Давайте 1,5 золотых. Отправим нашему додатковому персонажу специально. Бо шкода будет столько загубить. Так, пані з грошем. Есть. Є 1 золотий і 50 сребраних. Нехай буде гэта. Есть, дослали. Остатнє нехай у нас буде. Ну и все, побегли отсюда. Угу. Ну, добра. Бегать шмат толькі прыйдзецца. Альбо забегчы яшчэ на гэту лакацыю і здаць вось гэты квест невялічкі. Давайте, вось сюды. Усё ж таки збегаем у бліжэйшую лакацыю, забярем і толькі потым да эльфаў пабежым. Гэта ненадоўга, мы не збіраемся зараз. Гэта толькі пабегаць. Літаральна квест. Таму затрымлівацца там не будзем. Было бы цудоўна, калі б яны зрабілі... Ёсць яшчэ адзін баф, такі сусветны, які падвышае хуткасць перасоўвання. Вось, я думаю, таксама было бы цудоўна, але я ўвогуле здзіўлены, што нават гэта ёсць. Хто бы гэта не рабіў, яны малайцы вялікія. Сказаў я, што будзе хуткі квест. І пры гэтым я ўсё яшчэ забываюся, што гэта нармальна такія дыстанцыі тут. Не, ўжо амаль прыбег, але ўсё роўна. Гэта шлях у адзін бок. Варыянт будзе потым... Я магу прыляцець адтуль? Я думаю, што не магу. Мне падаецца, там бліжэйшае месца, каб паляцець, гэта яно даволі далёка. Можа прабегчыся да канца? Але навошта? Это літаральна, мне падаецца, тая ж самая дыстанцыя будзе. Ну так, мы там можем просто... Не, я думаю, не трэба лётаць, тут прыдумываць нешта. Просто напрамую пабежым у лес. Тут ёсць нават пераход у гэты лес адсюль, але ён небяспечны і абаронены яшчэ ворагамі. Я не думаю, што ёсць рызыка памерці там. Будзем асцярожнымі. Нагадываю, што гуляем мы ў рэжыме хардкора, а ў рэжыме хардкор адно жыццё, адна смерць.
на персонажа. Калі памёр, то пачынай па новай. Нам трэба туды ў даліну. Я думаю, уже 10 тут згарнуць прыйдзецца. Так, так, далей яшчэ прыйдзецца. Знаете, может тут упадем, дзе? Выглядае бяспечна. Нормально. Вітаю, Сенвел, вітаю. Мы сёння працягваем класік у хардкоры. Бо я чакаю, думаў, што заўтра мы будзем ужо стрыміць Soul River, але я літаральна перад самым стрымом паглядзеў. Soul River мы будзем стрыміць у сераду, бо Soul River выйдзе пасля таго, як у мяне стрым скончваецца. Вось, і такая вось сітуацыя атрымліваецца, што пастрыміць яго цалкам... Я, літаральна жадаў вось заўтра ўжо пачаць, і спецыяльна браў сабе штосьці сёння, таму што сэнсу пачынаць новую нейкую гульню няма, і разбірацца там штосьці, таму што зноў жа адразу пераключуся. А тут вызначылась такая халера. Я думаю, што заўтра я буду паказваць дэмкі. У мяне ёсць як мінімум 2 гульні. Адна з іх гэта яшчэ адна факторыо, але яна Tower Defense і адначасова пра мастацтва. Вы з кавалкаў розных прымітываў робіце, малюеце сабе войскі, якія павінны бараніць ваш невялічкі сусвет. Вось такая гэтую самую. Мы яшчэ старую не дагулялі? Якую старую? Старую Soul River у сэнсе? Ось. Дык вось, там ёсць... старую дэмку... гэтую? Не, WoW гэта вельмі павольненькая штука, так што... Яна пад настрой, яна ж не абавязкова... Няма такога, што я павінен там да пэўнага дня абавязкова дасягнуць максімальнага ўзроўня. Тут галоўнае ад працэса атрымліваць прыемнае адчуванне. Калі не атрымліваеш, то і навошта гуляць тады. Што зноў? Як звычайна, Call of Duty Modern Warfare варыянт. Вітаю. Тата, купі мне кідзікі, ты яшчэ канькі не зносіў, так? Ось, так што, у прынцыпе, WoW гэта такое, забіць час, тым больш, што ён не патрабуе для мяне ніякіх намаганняў. Ён павольны, вось гэта канкрэтна класічны. Ён вельмі расслаблены, скажем так. Ён не гледзячы на тое, што мы ў хардкоры, і пэўная канцэнтрацыя абавязкова патрэбна заўсёды. Ты не можаш поўнасцю адключыць свой мозг і не думаць, што ты робіш. Вось, але гэта вельмі такая проста сабранасць пэўная патрэбная бясконцая. Пры гэтым няма такога напружання, напрыклад, узяць нейкі там мультыплеерную гульню нейкую, і ты павінен быць заўсёды ў напружанні, бо вось зараз адбудзецца. Зараз мяне там заб'юць, вось гэта ж тут сюды бяжы, вось гэта ўсё. Так што як альтэрнатыва такому, нейкай высокай актыўнасці, то гэта вельмі рэлаксова. Мы пойдзем зараз зрэжам наш шлях вось праз тую тэрыторыю і адразу да леса трапім. Ось. А наконт дэмак, вось адна гульня. Літаральна гэта факторыо, але з Tower Defense і маляўніцтвам, а другая гульня, яна пры гэтым не дэмка, а паўнавартасная гульня сама па сабе бясплатная. Называецца, зараз скажу, зерну хутенька. Moonrise, нешта такое. Дзе яна? Moonring.
Вось. Гэта гульня, якая спрабуе быць адначасова олдскульнай РПГшкай, і пры гэтым выкарыстоўвае новыя прыёмы, вельмі новыя. Вось, у яе ёсць рандомная генерацыя, як я зразумеў, і яна рагалік. Я толькі не ўпэўнены, яна яшчэ не абавязкова, там ёсць два рэжымы. Можна гуляць з рэжымам адно жыццё, і ўсё. Ты прадзёбаў персонажа, а можна гуляць з захаваннямі. А вось, пры гэтым захаванні ўсё роўно будуць праз, скажем так, перад вашым уваходам у пэўныя лакацыі, і ўсё. Вы не толькі можете там сейфскаміць вельмі моцна. То бок кожны раз, калі вы паміраеце ў данжыке, то ўся лакацыя увесь данжык рэгенеруе. Ось, па новай робіцца. І там нейкі свой дзіўны сусвет. Я пагуляў 10 гадзінку, можа. Кіраванне вельмі нагадвае літаральна роуг старажытны. Ось, хто гуляў. Альбо, ну, в прынцыпе, такога стылю з ASCII кодамі. То бок ты просто ходзіш і натыкаешся на рэчы і выкарыстоўваеш свае здольнасці, каб штосьці рабіць. Пры гэтым у яе ёсць, напрыклад, такая магчымасць вельмі асабіста, што ёсць дальнія атакі, і ў іх ты абіраеш не просто цэль, якую ты збіраешься атакаваць, і атака сама зробіцца там з лука стрэльні. Не, ты абіраеш вугал, ну, напрамак, у якім ты страляеш, і ўжо дзякуючы твоёй здольнасці ты можаш трапіць альбо не трапіць у ворага. Пры гэтым яшчэ снарад, які ты адправіш, ён можа, ну, там міма праляцець яго і трапіць у сцяну, напрыклад. Ось, гэта не зусім звычайна для такіх гулін, бо яны літаральна зроблены па клетках. І калі ты рухаешся з адной клеткі ў другую, то так ты праводзіш атаку звычайна. А калі дальнабойная атака, то ты просто гаворыш атакаваць, ну, дальнабойнай зброі, і цэль там абіраецца ўжо ў кансолі. Ось. Такая даволі незвычайненька ў гэтым сэнсе. Ось, пры гэтым нейкі свой сусвет. Адзінае, што мне і плюс і мінус у яе. Свой поўнасцю пабудаваны сусвет, нейкі дарк фэнтэзі, у якім кіруюць там 5 багоў, і ўсё падпарадкоўваецца ім, і нешта ідзе пра размову пра мары. То бок праз мары богі размаўляюць людзьмі, і гэтыя самыя, то бок усе мары людзей, гэта нейкая сувязь з нейкімі багамі. І тыя, хто вельмі асабістыя людзі, гэта тыя, якіх мар няма, якія нейкіх мар не бачаць уначы. Ось яны з'яўляюцца звычайна, скажем так, вельмі незвычайна, калі такое адбываецца, таму што богі абавязкова, а ты належыш камусьці з багоў. Зноў разбірацца ў лоры. Ну, вось я спадзяюся, што ён там не душыць вельмі моцна з самага пачатку. Ну, я вось пагуляў трошкі, ты з аднім персонажам паразмаўляў, і потым неяк лора і не бачна. То бок ты з ім што даведаўся, то даведаўся. А мог бы і ўвогуле з ім не размаўляць, а пайсці далей, бо размовы там, ты пішаш слова, і яно можа, у гэтага персонажа можа быць адказ на гэтае слово. Вось. Сістэма, ведаеце, са старых квестаў, вельмі старых квестаў. Падобнае ёсць у Моравіндзе, але ў Моравіндзе ты абіраеш тых слоў, якія ты даведаўся. Тут жа ты іх набіраеш, літаральна. Вельмі олдскул, там вельмі олдскул. Яна такая даволі олдскульная. Пры гэтым яна сучасная, яна не спрабуе быць ва ўсіх сваіх недахопах олдскульнай, скажем так. Вось, яна спрабуе за олдскульную аснову падкінуць яе, пры гэтым даць яшчэ нейкія механікі трошкі больш сучасныя. Ось. Цікавы мікс. Не скажу, што супер крутая гульня, не буду рэкамендаваць усім, але гэта цікава. Так, у нас квест перадаць прадмет у Агрэмара, але мы туды зараз не пойдзем. У нас план такі: прабегчы скрозь увесь лес і не памерці. Я ў той олдскул нагулялася 25 год таму. Ну, час ад часу хочацца рознага. Вось. Не абавязкова, ну, такая рэч, карацей. Тым больш, што ёсць яшчэ, ну, ёсць гульні сучасныя такія, якія спрабуюць быць пад олдскул, і яны лепей, чым олдскульныя гульні. То бок яны выпраўляюць некаторыя праблемы з гэтых старых гульняў. Ось, мне вельмі падабаецца гэты падыход, то бок пакідаецца тое, што было круто ў іх, пакідаецца, тое, што незручна прыбіраецца. Ось.
Але гэта зусім проста розныя гульні. Ну, мне падабаецца зараз бягучы стан індустрыі гульнявой, мне вельмі падабаецца. Так, мы не ўзялі квест тут. Мне вельмі падабаецца бягучы стан індустрыі, таму што гулін розных на любы густ і да халеры. А былі такія тэкставыя квесты. Так, я таксама такія гуляў. Канкрэтна гэта, про якую я гавару, яна не зусім тэкставы квест, гэта дакладна не яна. На Goblins 2 адпраўляецца 1000. Мне падаецца, алёрцы былі зараз голосна, не? Альбо музыка ў мяне зараз вельмі ціхая, альбо алёрцы вельмі голосныя, я не ўпэўнены. Вітаю, Волчара. Вітанкі ватафака. Это Dota 2? Так, гэта яна самая. Ось. Ну і з бягучай індустрыі атрымліваецца, што мы зараз маем гульню ўсіх варыянтаў, розных станаў, ну, у сэнсе, па тыпу, пад розныя стылі зробленыя, і пад стары, і пад новы, і з новымі нейкімі механікамі такого хапае, і нейкія эксперыментальныя, і, ну, вельмі разнастайна. Мне падабаецца гэта. Музыка нашмат цішэй за алёрц. Давайте тады музыку зраблю гласней. Не, музыка тады мяне перебываць будзе. Давайте алёрцы зацішым трошки. Набіраю пуджа. Ужо. План такі, мы прабегаем скрозь увесь гэты лес. Мне тут у пары месцах патрэбна будзе здаць квест. Наконт гэтага. Вось, у мяне справаздачы ёсць. Мне патрэбна, каб сабраць справаздачы у 3 месцах. Вось. І не памерце. Нагадываю, што рэжым хардкор гэта значыць, што калі мяне нешта заб'е, яно мяне заб'е. Канец гэтаму персанажу пачынае па новай. За да халеры гадзін стрымаў, мне падаецца, я толькі колькі 4-5 узроўняў падняў. Зараз 21. Так. Можа больше, насамрэч, я нешта не задумываўся. Мне падаецца, я з 15-16 пачаў стрыміць гэтага шамана. З 17 падаецца, вось тым больш. 4 ўзроўні толькі. Так, ну, скрозь увесь лес. План такі, тут вось куды я зараз бягу. Гэта месца, дзе лагер знаходзіцца на наш арды. Так, Ashenvale Outrunners. Outrunners, нагадайце. Ага, гэта ворагі забіць на гэтай тэрыторыі. Так, гэта скаут. Справаздача ад яго ёсць. Забежим зараз у наш невеличкий лагер. А колькі ж часу трэба да максимума? Да халеры. І глядзіце, якая справа, што калі WoW, вось гэты World of Warcraft класічны вось у гэтым стане, ён выйшаў, распрацоўшчыкі не вельмі дарабілі апошнія ўзроўні. Яны літаральна не дарабілі іх. Яны разлічвалі, што нічога дрэннага, бо ў іх будзе пару гадоў да таго моманта, як хтосьці дабярэцца да максімальнага ўзроўня. Яны разлічвалі, што людзі, якія пачнуць яе гуляць, будуць праходзіць год-паўтара, можа больш. Праз паўгады былі ўжо першыя 60-е, ну, там, можа менш. Гэта людзі, якія ўвогуле не ведалі, як у гэта гуляць. Гэта людзі, якія не ўяўлялі сабе, як у гэта гуляць, куды ісці і што рабіць. Зараз людзі спідраняць гэта за, не ведаю, там, ну, трэба глядзець, як людзі спідраняць, але даволі такое, за некалькі дзён. Ладно, ну, можа не за некалькі дзён, можа за тыдзень, за 2 там робяць. Ось. На хардкоры гэта, вядома, па складанні будзе. Так, я нейк узяў паляванне ашенвэльскае. Толькі я не ўпэўнены, што гэта нахрен такое. Мне падаецца, гэта рэйдерскі квест, не? Ashenvale Hunt. У меня ёсць гэта такое? Дзе ён? Дзе ён у мяне? Я не бачу гэтага квесту. Цікава. Ну давайте, ладно, халяра з ім. Мы не будем тут больше нічога рабіць, нам толькі забраць яшчэ палётніка. Дзе палётнік наш? Ось он.
Чалавек, які ведае, як лётаць. Добра, зак-зак. Пайшлі адсюль. Вось, распрацоўшчыкі літаральна не думалі, што, па-першае, яны не чакалі столькі людзей у гульне сваёй. Яны літаральна, Blizzard не чакалі ад WoW нічога. Іх чаканні былі, ну, такія сабе, скажем так. Ось, зараз па гэтай сцежцы мы прабяжымся, тут павінны быць патруль, але гэты патруль трошкі асабісты, каля яго вельмі моцны вораг будзе, нам трэба будзе яго абысці, не памерці. Ось, падысці да патрульнага і спытаць у яго, як справа, ён нам дасць сваю справаздачу, мы збегаем адсюль зноў. У выніку Вов і стаў... О, нам пашчасціла, патрульнай літаральна мы злавілі яго ў самай дальняй сваёй кропцы, дзе ён увогуле можа быць, ён за гэты масток пераходзіць, і потым ідзе да самай там у такія пердзі. Я упершыню бачыў яго так блізка. Нам пашчасціла. Вось, забіваем, бяжым назад. Трэці знаходзіцца на іншым баку гэтага ўсяго леса. І вось нам на самы іншы дальні бок гэтага леса трэба дабрацца і не памерці. Ну, вось тут нават людзі бегаюць. Нагадваю, што людзі ў нас з іншай фракцыі, і таму яны, у прынцыпе, добра, што нам не ворагі, але ўсё ж такі гэта тэрыторыя не наша. Нам тут не вельмі бяспечна. Бо на нас ахоўнікі могуць напасці. Я насамрэч трошкі падзабыўся, як музыка тут гучыць, канкрэтна ў гэтым лесе. Давайте яе пастаўлю. Мясцовую. Так, аўдыо. Такая довольно напружаная. Зараз. Яна не занадта? Не занадта. А чаму яна такая? Музыка на максимуме. Я не разумею. Дзіўна. Усё зразумеў, я не туды просто глядзеў. Вось зараз переключылася на... у нас была музыка нашага лагера. Ось у чым прыкол даць. Зараз уже на мясцовую переключылася. Што цікава, гэта ўся лакацыя, яна зроблена больш для Альянса, не для Арды. І атрымліваецца, мы зараз увайшлі ў самую кропку, якая самая небяспечная для нас. То бок самы пачатак з нашага боку. Ворагі 26-го ўзроўню, вось там мядзведь, які можа мяне просто прыбіць без праблемаў. У вадзе яшчэ нейкая пачвара 26-го, вось гэты ваўчок 23-го. Усё мне трошкі злосна небяспечна. Пры гэтым, чым далей мы будзем у яго ісці, тым больш лёгкія ворагі будуць нам станавіцца. Таму мы і бяжым на іншы бок гэтага леса. Таму што там ворагі нашага ўзроўня і нават ніжэй. Мы там можам некалькі квестаў зрабіць па чарзе. Яшчэ далёка. Эта музычка літаральна нешта герою зараз часвертых нагадвае.
Я вось не ведаю. Мне паказвае, што музыка зараз вельмі ціхая, экстрэмальна ціхая. Але ў мяне ў навушніках яна чамусьці даволі голасная. Я не вельмі разумею, чым прыкол дасць. Давайте я паспрабую падняць тут. Оп, і зараз яна заціхла. Цудоўна. Ну. Мне паказвае, яна стала яшчэ цішэй. Што за халера? Я яе раблю гласней, а яна становіцца ўсё цішэй. Я не разумею, як гэта працуе. Гэта дакладна, блин, не чацвёртыя героі? Што за кабзда? Не, гэта дакладна гульня. Гэта музыка з гульні. Олень 22-го. Ну, уже пакраху, як мінімум до локації з нашими ворогами, нашого ўзроўня мы дайшлі. Але нам патрэбна яшчэ далей. Справа ў тым, што калі мы будзем проста ў глухую бегчы па гэтай дарозе, мы упрэмся літаральна ў горад эльфаў. І нам там кабзда будзе. Таму нам трэба проста ў поўным будзе каля возера згарнуць у бок. І абысці бокам. Эльфы небяспечная кабзда. А, вось, мы дабраліся. Зараз... Вось там іх горад стаіць. Мы зараз бярэм, просто з дарогі сыходзім. Галоўнае зараз не сустрэць нікога. То яшчэ больш небяспечнае за іх будзе. Так, якога ўзроўня тут? Павучкі 21-го ўзроўня. Ну, в прынцыпе, нармальна тады. Яны не павінны нас забіць. Ну, як мінімум 1 на 1 мы такого можам узяць спакойна. Ось, абіраем зараз горад. Вось нават. Это самое. Крама эльфійская там. Усё, мы ў бяспецы. Мы вярнуліся назад на дарогу. Наколькі памятаю, будзе яшчэ адзін лагер, але мне падаецца, яго нават наскрозь можна прабегчы. Гэта не праблема. Цягваем бегчы ўздоўж дарогі, і будзе ў нас усё ў парадку. Прыйдзецца знайсці месца, дзе згарнуць таксама, але ўжо... Гэта не такая бяда. Вось гэтае месца, але яно падаецца альбо на нас не нападуць. Я не памятаю, мне чамусь адчуванне, што тут усё нармальна можна прабегчы і не памерці. Пробую згадаць, бо сам не памятаю. Угу. Там бачна трошки эльфаў. Але мы з гэтым нічога не робім і проста сюды ў лес уходзім. Ваўчок 19-го ўзроўня. Ну, пакраху ўзровень тут знізіўся. Мы якраз у удалае месца прыйдзем. Зараз з нагамі будзем змагацца на ўзбярэжжы.
Можа нават занадта, можа мне ўжо не зусім актуальна гэта. Я вось зараз думаю, можа я прыпёрся сюды, але мне ўжо пазнавата сюды. Я так па памяці бягу. Так, крабы 21, нормально. Анахі тут ёсць? Альбо не я адзін такі разумны сюды прыбег, бо сюды звычайна людзі не бягуць, у асабісці ў хардкоры, бо яно далёка і небяспечна. Таму звычайна проста збягаюць гэтага месца. Але нагі, чаму нагі? Яны самі па сабе ворагі выглядаюць не простымі, але насамрэч вельмі простыя і шмат досведу даюць. Таму сюды і прыпіраюцца людзі, калі патрэбна. Так, вось наш майстар палётаў. Прабежку мы вытрымалі і справаздачу атрымалі. Атрымліваецца, у нас ёсць 3 скрутка, якія можна будзе аддаць потым проста як цалкам квест. О, блин, нехто ўжо пачаў квест. Ладно. Яшчэ нейкі квест можа на мой узровень? Марукай. Кто такі Марукай? Давайте возьмем усе гэтыя квесты, якія тут ёсць. Тролі. Я не ведаю, што у вас за квесты. Эсенцыя Акумай. Хутчэй за ўсё вельмі небяспечна нейкая будзе. Давайте возьмем. Я бяру нейкія квесты. Я не ведаю, ці варта. Так, нагі. Вось гэта можна дакладна дамаўляцца. Так, яшчэ. Так, вось гэта 2 квеста можна скидывать. Нахрен іх. Там у пячоры трэба лезці, а мы ведаем, што пячоры забіваюць. Правильно? Таму не суемся туды. Адзінае, што мы не адні такія разумныя. Вось у чым моя праблема зараз. Блин, напружуюча тут музыка будзе. Я, можа, переключу зноў назад. Так, переключу зараз назад. Так, пішла назад моя музыка. Зараз на яе фоне, блин, увогуле ні халера нічого не будзе. Так, переключаем далей. Аудио тут. Музыку просто отрубаем. Крабовая палачка. Дай-ка погляджу, може яна і ёсць. Не, крабовая это клешня. Ну, ось голову так нам потрібно. Да, холера гэта голов. 20 штук. Там тут на певний час. Але зноў жа яны даюць добры досвід, это таго варта. Крабаў я б'ю просто таму, што яны дадатковы досвід. Некай больш нагоды. Тым больш, што нас збольшага тут перабілі нешта. Не пашчасціла мне. Ну, калі што я тут даволі-такі стацыянарна стаю, просто б'ю. Насамрэч некаторыя людзі стаяць пастаянна без конца скочаць навокал ворага. Але з гэтым самым кампом змагацца, ну, з мобамі так, гэта такое сабе.
больш верагодна, што сам не трапіш у ворага толькі з-за таго, што не ў бок паглядзеў. Тут ёсць, калі што, ну, яна ж даволі экшн РПГ такая ўся. Справа ў тым, што ты можаш атакаваць толькі перад сабою, то бок, калі я разгарнуся, яшчэ так, вось так уже не трапляе, так? Мне патрэбна ў 45 градусах перад сабою атакаваць, то бок, гэта мой конус, у якім я магу трапіць у ворага, інакш я не трапляю ўвогуле. Вось гэтым часта людзі карыстаюцца, калі змагаюцца, ну, людзі супраць людзей, PvP, калі удзельнічаюць. Там вельмі ў PvP актыўна скочыць туды-сюды, выходзіць з зоны вось гэтага кантролю. Плюс яшчэ, тут ёсць такое паразуменне, як атака ў спіну. Атака ў спіну дае больш верагоднасць крыта, менш брані, немагчыма блакаваць атакі са спіны, вось такое, ну, то бок. Чалавек становіцца больш, ну, біць у спіну, карацей, падвышае вашу сілу. Ось такія вось мелкія нюансы, насамрэч ужо толькі дадаецца гэта і ўжо рэзка ў гульне дадатковы условію. Ось, напрыклад, збягаць ад ворага патрэбна не спіною, трэба бокам бегчы ад ворага. Глядзець у бок. Шесть голов уже есть. Я думаю, мы да уже их будем набивать. Дык вось наконт дэмак. Яшчэ ж тут павыходзіла насамрэч і выходзіць у бліжэйшы час даволі шмат усялякага. Напрыклад, акрамя гэтага Soul River, у якім я канкрэтна зацікаўлены, не так даўно выйшаў Marvel Rivals, мне падаецца, калі я не пераблытаў назву. Вось, плюс яшчэ тут дзесьці на падыходзе Pass of Exile другія. Да халеры ўсяго выходзіць. І нешта, вось Stalker, напрыклад, выйшаў, да якога я невядома калі дабяруся. Вось, да халеры. Шмат. Калі паспяваць гэта ўсё гуляць. Марвел её акула з лапкамі? Можа быць. Так, это забралі ў мяне. Вось, я думаў паспрабаваць... Блин, да халеры ўсяго. Да халеры. Это... Я просто... Паспрабую паспяваць за ўсім гэтым. Это ўжо не гаворачы пра мелкія гульні ад інды распрацоўшчыкаў, якія і так кожны дзень выходзяць у вялікай колькасці. Ось. Немагчыма на ўсё паспець. Так, гідра. Гідра мне не патрэбна, няхай там ходзіць. Давайте, не бачу сэнсу асабіста далёка ўходзіць, давайте гэтых крабаў біць, пакуль новыя нагі не з'явяцца. Што цікава, па лору WoW і Warcraft мы з'яўляем начныя эльфы, яны пануюць над гэтай тэрыторыяй, на якой мы знаходзімся. Яны тут, у асноўным дамінуюць, але складана у сусвеце Warcraft'а ўвогуле гаворыць, што хтосьці кантралюе поўнасцю нейкую тэрыторыю. Таму што канфлікты ёсць паўсюль, я ўжо гаварыў гэтую думку, што гэта ўсё ж такі сусвет вайны, тут бясконцая вайна з кантролем за кожны кавалачак зямлі. Ось. І, напрыклад, начныя эльфы існуюць ужо дзесяткі тысяч гадоў, і самі яны існуюць, жывуць яшчэ да халеры не ведаю, колькі часу яны жывуць насамрэч. Вось, нейкую просто дурную колькасць гадоў, той жа Ілідан, ты хто ведаюць. Вось, 10 тысяч гадоў толькі ў турме правёў. Вось, каб было зразумела прыкладна памеры этого ўсяго. Так вось,
нават нягледзячы на гэта, больш за ўсё, ну, у World of Warcraft узнікае такая праблема, што эльфы муціруюць актыўней, чым любая іншая раса ўвогуле ў гэтай гульне. Справа ў тым, што эльфы з'явіліся з троляў. Мы троль. Вось, эльфы гэта літаральна на галіна, скажем так, троляў, толькі адна з галін. Ось, так што эльфы пайшлі ад троляў па лору Варкрафта, а вось гэтыя нагі, вось гэтых, якіх мы зараз забіваем, яны пайшлі ад начных эльфаў. Вось такая справа. Настолькі моцна ўсё тут змяняецца. У асноўным пад уплывам рознай магіі. Ну, гэта тлумачыцца крабы, мне падаецца, крабы ад крабавы пайшлі. Вось. Па лору Варкрафта даволі часта умешваецца ў знешні выгляд істот канкрэтна розныя гэтыя самыя, як яны, розныя магічныя сілы. Канкрэтна эльфы начныя, яны з'явіліся, я зараз магу пераблытаць іх гэтыя самыя колодзежы. Вось, бо існуе некалькі колодзежаў, якія, ну, адкуль бяруць сілы эльфа. Ёсць сонечны колодзеж, дакладна памятаю, ёсць месячны колодзеж. Я вось не памятаю, можа быў трэці нейкі, я зараз магу наблытаць дакладна вось гэты канкрэтны момант, але начныя эльфы гэта тролі, якія правялі каля аднаго з колодзежаў шмат часу. І яны змяніліся, ён іх змяніў. Вось, таму што ў яго ён моцны сродак магіі. Абгарэлі ад сонікі. Сонечны колодзеж, літаральна сонечныя эльфы літаральна трошкі павёрнутыя былі на святле. Яны бралі магію ад яго, ад сонечнага гэтага колодзежа, і спакойна сабе жылі, ды і праблем не зналі, пакуль не прапёрся Артас. Вось, Артас усё ім паламаў. Ну, хоць сюды. Ды ты дзяўбаў. Ну, колькі можна. Отпустите меня заморозили. Ось, нарешті. Ось, у іх все було нормально. Яны жили собі, брали свою магію ад сонячного колодежа, але прийшов Артас, роздзяўбаў нахрен гэта, ну, гэта, ви бачите спойлери для Warcraft 3, який вийшов яшчэ у там 90, не пам'ятаю, може у 2000-м, не пам'ятаю докладно год, коли 3 Warcraft виходив. Вось. І гэтыя эльфы, упэўна, ну, з-за таго, што яны згубілі сваю увогуле сродак сваёй магіі, яны трошкі сталі наркаманамі магіі. Ну, увогуле, яны залежалі ад гэтага колодзежа так моцна, што са знішчэннем яго яны трошкі, ну, звар'яцелі. Вось, яны шукалі сабе нейкую замену. Тыя, хто не мог знайсці сабе замены сродкаў магіі, яны літаральна ўжо высыхалі і паміралі. Вось. А тыя, хто... Блин, забралі літаральна з-пад носу. А тыя, хто ўсё ж такі знайшоў, адзін з варыянтаў, якія яны змаглі, гэта магія крыві. Вось, крывавыя эльфы сталі, якія выцягваюць магію з жывых істот. Яны, ну, забіваюць жывыя істоты, каб атрымліваць сабе з іх ману. Вось, такія жорсткія. Чалавекі ад каго? Чалавекі... Зараз, каб я не наблытаў. Людзі... Блин, я памятаю, адкуль дворфы ўзяліся, вось людзі. Адкуль яны ўзяліся? Блин, трэба паглядзець, бо яны могуць адтуль жа адкуль дворфы, але мне падаецца, дворфы дакладна... Не, хутчэй за ўсё не адно і тое ж. Не памятаю, блин, не памятаю. Дворфы з камянёў амаль так і ёсць. Дворфы былі створаны калісьці даўно, там, яшчэ больш, чым за дзесяткі тысяч гадоў. На гэтай тэрыторыі, ну, на гэтай планеце, была бойка паміж тытанамі, і ёсць такія істоты, як цёмныя богі. Это лавкрафтаўская херацень з бездані. Вось. Была бойка паміж гэтымі фракцыямі. То бок, тытаны — гэта прадстаўнікі парадку, жорсткага парадку. Ну, як адна з сілаў, рухаючых гэты сусвет. Ёсць цемра, ёсць старыя богі, ёсць гэтае самае, ёсць святло, ёсць прырода, ёсць гэта самае. І вось
ёсць парадак як адна з асноў. Ёсць аркана як прадстаўнік хаоса, скажем так. І вось у пэўны момант тытаны змагаліся з цёмнымі багамі на тэрыторыі гэтай зямлі за кантроль над гэтай планетай. Вось. І не толькі прайгралі, яны перамаглі аднаго з багоў, але калі яны яго перамаглі, яны нашкодзілі гэтай планеце нават больш, чым яны разлічвалі. Вось. Ой, блин, паесть сеў. Ладно. Яны нашкодзілі гэтай планеце даволі моцна і літаральна траўму нанеслі ёй. Таму што цёмныя богі настолькі ўплавіліся ў гэтую планету, што пазбавіцца поўнасцю не атрымалася. І зараз гэта да дворфаў дайдзем. Гэта насамрэч прадгісторыя дворфаў, каб вы разумелі. Я з нечаканага боку зараз на гэта скокнуў. Вось. Тытаны, калі зразумелі, што яны не могуць проста так пазбавіцца ад цёмных багоў, яны вырашылі, ну, глядзіце, зараз за адзін раз мы гэта не зробім, але сачыць за цёмнымі багамі яны ўзялі, пасадзілі ўсіх цёмных багоў, калі дакладна іх прадстаўленне, скажем так, іх адлюстраванне ў гэтым сусвеце яны пасадзілі ў турмы. Спецыяльна стварылі турмы і зрабілі расу каменную, поўнасцю каменную. Гэта літаральна роботы, калі так ужо дакладна, расу роботаў каменных, якія павінны былі шматлікія тысячагоддзі сачыць за гэтымі турмамі. Вось. Але гэта яны былі невысокія, яны, ну, такія невысокія каменныя чалавечкі, скажем так. Яны нарабілі іх, якія вельмі здольныя ў стварэнні яшчэ сабе падобных, просто з камянёў там і магіі дадатковай руннай. Яны могуць ствараць сабе падобных яшчэ. Якая справа-то адбылася? Чаму яны сталі, гэтыя нашы каменныя хлопцы у выніку сталі гэтыя самыя? Чаму яны сталі такімі чалавечымі? Гэта дворфы ёсць, толькі яны ў гэты момант імі не з'яўляліся. Справа ў тым, што цёмныя богі здагадаліся, што, ну, блин, турэмшчыкаў сваіх трэба неяк, ну, зламаць. Яны праклялі дворфаў, я не памятаю дакладна, хто з іх і якім чынам, але адзін з цёмных багоў, альбо усе яны разам праклялі вось гэтых каменных істот праклёнам, як гэта, плоці. То бок, яны сталі, і вось гэтыя непераможныя каменныя істоты сталі жывымі. У іх з'явілася кроў, плоть, яны сталі адчуваць, і ў выніку гэта праклён. Вось гэты стан жывога, гэта насамрэч з пункту гледжання тытанаў, гэта поўная херня. Ну, гэта істота, якая не зусім у парадку. Яна трошкі хаатычная. Вось, і гэта дзякуючы гэтаму так, кроў, плоць і борады. У іх былі каменныя борады, калі што. Вось. І вось дзякуючы гэтаму у выніку мы атрымалі ў Варкрафце дворфаў, якія літаральна раней былі аўтаматонамі. Шмат пакаленняў таму яны былі аўтаматонамі, якія былі зроблены тытанамі, каб проста сачыць за гэтай планетай. Вось. Такая вось халера-то адбылася. Так, ці ёсць у вас, ребята, якія новыя беларускія серыялы ці фільмы параіць мне ў гэтым годзе? Вітаю, Turbo Legends, вітаю. Што параіць такога? Я бы параіў у беларускім перакладзе, ну, гэта проста фільм, вось, Німону я рэкамендую. Вельмі неблагі мульт, калі у мяне не было ніякіх чаканняў. Ён такі, на адзін вечар, файна можна пабавіць час, ён расслаблены, нікуды нічога сабе. Ён не спрабуе быць у нейкую касмічную гісторыю, ён не спрабуе быць у нейкую франшызу, ён проста гісторыя пра людзей, скажем так. Там мне спадабаўся трошкі стыль у тым, што яна пра рыцарства драконаў, пра цмокаў усё, то бок зусім звычайная ў гэтым сэнсе. Фэнтэзі, але пры гэтым яна яшчэ у будучыні, скажем так, калі бы традыцыі рыцарскія і цмокаўскія засталіся, скажем так, праз 1000 гадоў, там, альбо не ведаю па гісторыі сусвета, у выніку яны там лётаюць на гэтых самых, у іх кіберарбалеты такія, у іх лётаючыя коні, як гэты самы, ну, як ведаеце, як у пятым элеменце такія матацыклы. Ось, карацей, мне спадабаўся стыль гэты, даволі смешна. Ось, ну і зноў жа, расслаблена на адзін раз, можна вельмі файна паглядзець і адпачыць.
Ось, але яна выйшла ўжо, можа, паўгода і год таму. Ну, пераклад беларускі выйшаў не так даўно, можа, пару месяцаў таму. Можа, месяц, я не ведаю, не памятаю ўжо дакладна. Ось, але раю, у любом выпадку. Так, мы галовы гэтыя сабралі. Там ёсць яшчэ... О, блин, там ёсць... Мне падаецца, гэта... Няўжо я ўзяў квест на данжын? Так? Так, у данжик. Не, забіваем нахрен. Мы ў данжын не лезем. Нам кабда там будзе. Нам трэба паці збіраць тых, каму я могу давяраць. За рандомнымі людзьмі я туды не полезу. Ну, у нас уже за палову 22-го ўзроўня, я так гляджу. Это мы сёння пачалі, і пачалі мы з нуля. На гэтым узроўні у нас не было нічога увогуле. Это самы-самы пачатак. Ужо палову набралі, няблага. Блин, я так гляджу. У прынцыпе, калі ў яе не будзе наступнага квеста, то можна адсюль ісці. Нам няма сэнсу тут, ну, надоўга затрымлівацца тады. Даставіць тады гэтыя справаздачы і ў грымар накіравацца. Давайте праляцім так, справаздачу дадзім і ў грымар тэлепартнемся. Гэты квесты не ў данжу, ён каля яго. Ага, а ён чамусьці адзначаны, быццам бы ён у данжу. А там не эліткі будуць мне? Яны ж мяне там паб'юць. Давайте я сэнсіаку маю і зазірну туды. Давайте паспрабуем. Бо калі эліткі, сэнсу мне няма. Ну, я ўсё роўно ў адзінку гэта не пацягну. Блин, ну гэта... Ну, холера его вида. Есть один вариант. Это проверить, подойти ближе. Давайте по дороге протягивать бить этих нах, бо, блин, померти нечто не... Ну, як, подмацаваться ніколи не драйно, правильно? Не, звичайно. Добре, зараз пойдем туди. Блин, я уже скончилось место. Круток силы, круток интеллекту. И, ну и добро. Тебя можно выкинуть. Забить. Давайте отдадим речи. Путинка в лагерь. Бо он набрался усяляка. Место забилось. Добрае зелье лячэння. Мне ўжо гэтае занадта нізкі, можа даслаць яго іншаму персонажу. Альбо забіць. На аукцыоне ўвогуле на нейкія смешныя кошты ідзе. Давайте продадим просто. Гэтае зелье ўжо нічога не вартае. Так, ты. А вось гэтага высокого ўзроўня я сабе выкладу на панельку. Так. Stay away from Давуду. Так, это продать. Наверсе яшчэ гэта. Сторонкі гэтыя. Іх альбо можна продать, альбо сабе захаваць. Сабе захаваю, толькі перадам хутчэй ўсё іншаму персонажу. О, пачакай, я не заўважыў, я сабе выбіў насамрэч абутак. Мне і абутак. Отправляем гэта. Так само пойдзеш. Пясок. Блин, я насамрэч сабе рэчы выбіў. Я не заўважу, яшчэ адно. Да шлем гэта ўсё. Это не патрэбна, халера з ім. Ну, так-то, ў прынцыпе, можна і ісці далей. Тут ёсць адкуль пошту адпраўляць? Альбо няма? Тут няма, так? Я не бачу. Не, няма, мне падаецца. Крабы мне не вельмі патрэбны, я іх просто по дарозе біў. Ну, таму што ўсё роўна б'ю і так. Якая мне розніца, правильно?
Досвід. Яны яшчэ амаль майго ўзроўня, яны даволі карысныя усе атрымліваюцца. Я там па дарозе ўсіх і біў. Яны на квест мне нават не патрэбныя былі. Так, яшчэ старонка. Гэтыя старонкі, якія я набіраю, мануалы, яны ідуць, там трэба цэлую кнігу сабраць, але гэтую кнігу сабраць трэба з 2 лакацый, нешта такое. Яны, неблаго гэтыя старонкі, гэта квест, які можна зрабіць на аукцыоне, карацей. Ты просто бярэш і набываеш усе сабе старонкі, якіх у цябе не хапае. Ось, але іх да халеры гэтых старонак, таму... Ну і грошай столькі шкада просто губляць. І тут два варыянты. Альбо мы прадаем усе старонкі, каб зарабіць сабе грошай, бо гэта літаральна лёгкі спосаб пазарабіць. Або шмат хто будзе зацікаўлены тым, каб просто заплаціць грошы за тое, каб атрымаць сабе ўзровень, правильно? Вось. Узнагарода за гэтыя старонкі, па-мойму, аніякая. Ну, не аб чым. Чаму так доўга забіваецца ён? Давайте полечимся яшчэ. Зараз у нас яшчэ спадзе гэты баф агульны. Зараз там раптоўна складана будзе з усімі тут змагацца. Можа я сябе пераацэньваю, можа мне лепей тут застацца на пэўны час. Тут мацуецца 23 ўзровень. Можа я рэальна, можа мне не трэба нікуды спяшацца, а то я зараз сябе падстаўлю. Блин, просто реально тут каля мяне 23 мацуюцца, а я тут 21 такі. Мне что-то слабавата тут ворагі. Пайду-ка я яшчэ ў нейкую больш небяспечную халеру, памру там. Не ведаю, куды я сабраўся. Што я дакладна мог зрабіць, гэта прыгатаваць сабе ежу. Вярнуцца бы... Не, назад я ўжо не пабягу, халера з ім. Мы ж пойдзем просто праверым квест, правильно? Мы ненадолго. Мы ж не збіраемся там паміраць. Нам патрэбна вось туды, вось у тое месца. На іншым баку. Там будзе квестик наш. Тут уже нехта накладно трошки подразабраўся з мясцовымі крабамі. Так. А мне патрэбны сапфір акумай. Это ён з каго будзе падаць зараз? Блин, мне патрэбна ўніз спускацца альбо не? Мне падаецца патрэбна. Ну, па выглядзе, што так. Бо нейк у дзіўным месцам мне адзначаны квест. Ну так, ад гэтых нічога не падае. Яны 19 ўзроўня. Так што, ў прынцыпе, бяспечна. Ідзем уніз. Гэта мы спускаемся да данжа. Данж у нас на... гэтых самых. Ну, насамрэч не на мой узровень, падаецца трошки вышэй. Ну, можна з майго ўжо заходзіць, але небяспечна.
Тут квест. Ну, блін. Поглядім зараз, як пойде. Куди тут? Куди? Куди? Потонувший храм. Так, тут у нас елітка одразу. Не. Ну, це незвичайно вороги, нахрен их, я не пойду. Я не буду тут зараз з елітками змагатися, нахрен их. Докладно не. Не звірики літери. Хто там бігає? 26-го ось там бігає, на їх мацується, на їх квести робить. Не без проблем. Я на все равно дякую за подсказку. Зато и проверили. Мы докладно ведаем, что нахрен нам сюда не потрібно. Пойду ось где крабов побью. Російська агентура. Ну, я бы еще... Было бы самым жорстким, коли бы я забег такие, и не было бы трупов, наприклад, ворогов, яны близки до того моменту, коли яны знову з'являться. Я бы пробег унутр, побег бы далей, і такі, ну блін, мне ж того ворогов не бачно. І потім яны пачинаюць усе гэтыя эліткі на мне з'яўляцца. Я не могу выжить от гэтага. Есть варианты, конечно. У меня есть магчымасць поставить там тотемы, запавольванне, іншае, у воўка пераўтвар... я ж там не могу воўка выкарыстоўваць, каб вы ведалі. Мне вельмі небяспечна ў розныя вось такія месцы спускацца, часткова яшчэ таму, што воўк не працуе ўнутры будынкаў. Лёгка памерці, вельмі лёгка. Нават камбінацыя по типу тотем на запавольванне, наколькі ён там цягнецца, на 45 секунд, які можна поставіць, і воўк, я на гэтай камбінацыі не працую. У другім патчы яны звычайны. Ну можа быць такое, можа быць. Усё роўна гэтыя ворагі даюць такую прыемную такі прыемны дадатак да досведу, што мне падаецца, проста ідзем і б'ем, працягваем біць гэтых наг. Бо літаральна таго, што я пабегаў тут і пазбіваў іх, я таксама ўжо нармальна так падмацаваўся. Ось, толькі канкурэнцыя ў мяне, бачыце, там, блін, не адзін я такі разумны, а вось там, блін, толпою бегаюць. Усе такія разумныя навокал. Конкуренція. Треба ісці ў непапулярныя месцы нейкія. Таму што вялікая колькасць гульцоў, гэта такая невялічкая колькасць гульцоў, гэта добра. Калі іх становіцца больш, гэта становіцца ўжо небяспечна. Калі іх не шмат, гэта значыць, што вам хтосьці можа дапамагчы. Калі іх шмат, усе канкурыруюць за ворагаў. Верагоднасць таго, што, ну, альбо вас не заўважаць, альбо, ну, ведаеце, проста людям пофіг будзе. І ворагаў становіцца ўсё больш і больш ад гэтага, таго, што яны бясконца пачынаюць з'яўляцца. Толькі забіваеш ворага, і ён адразу з'яўляецца у цябе за спінай. Гэта самае непрыемнае. Слухайте, а реально, давайте просто, може, тут до самого 22-го. Блін, я ось... Адзінае, што я не прадумваю, гэта колькі мне часу патрэбіцца тут сядзець тады. Бо, зноў жа, канкурэнцыя. Дзесьці яшчэ, хутчэй за ўсё, незначна лепш будзе. Я думаю, просто мы можем амаль до самого 22-го тут просидеть. Просто перамагае гэтых розных наг, розных типаў.
Блін, самае цудоўнае, з іх яшчэ зелле лячэння падае. Это ўвогуле кабзда, так клёва. І яны мне просто яшчэ актуальныя, гэтыя зелле. Ну, збольшага так. Ну, ось я магу неблага так... І падмацавацца, і зелляў набрацца яшчэ. А калі яшчэ і... Так, у нас мануал на яго. Слухайце, мне падаецца... Я не памятаю, якія старонкі тут падаюць у гэтым месцы дакладна. Ну, усіх не памятаю гэтых старонак. Але мне падаецца, на одну лакацыю прыкладна па 4 іх прыходзіцца. Мне падаецца, мы зараз атрымалі ўсе старонкі тебе. З гэтай лакацыі, якія падаюць. Можа, іх яшчэ нейкі тып ёсць? Опа, яшчэ одна сторонка. Мне падаецца, зараз уже пачнуцца супадзенні, так? У нас ужо ёсць пятая. Вось она, у нас ёсць 2 пятых сторонкі аднолькавых. Паўторкі пайшлі. Мне падаецца, яны рэальна там 4-5 нешта сторонок на лакацыю, якіх можна іх збіраць. Просто яны не з усіх ворагаў яшчэ падаюць. То бок у гэтым лесе ёсць адзін набор сторонак, у іншым зусім у іншай лакацыі другі набор сторонак. Але, на жаль, я памятаю толькі 2 месца, дзе гэтыя старонкі набіваць. Я не памятаю, іх павінна быць 3 месца, альбо 4 нават. І я вось не памятаю, дзе 3-4. Як вы лічыце, хто вінаваты ў тым, што ўвогуле няма фільмаў на беларускай мове? У сэнсе? У сэнсе іх няма. Зайсці на ту же кінаэкіпу і ўсё, і это ж кабзда там да халеры ўсяго. Рытарычныя пытанні пайшлі. А ў сэнсе іх няма. І ў сэнсе хто ці павінны. Пытанне ж не ў гэтым, пытанне ў тым, што яны ёсць. Іх да халеры. Сядзі, глядзі. Та ж не моно, ось перекладина, то, що я згадував, не моно перекладина була, кольки там. Літерально пару місяців, місяць? Ні, менше за місяць, може, навіть пройшло. Гэта главный ён Беларусі, каб здаштовы адчуваць. Окей, добра. То бок гэта чалавек, які ніколі не вядзе такой жывы дыялог, проста задае пытанне у паветра. Окей, я зразумеў. Я вось не ведаю, баніць неяк шкада тады такого чалавека. Няхай будзе. Хадзіць. Потому что хутчэй за ўсё, калі такая справа, то хутчэй за ўсё чалавек не слухае адказаў. Это не збор меркавання, скажем так. Это просто укінутае.
Не, поспеть ранее за его. Поспеть ранее. Не-не-не-не-не. Холера, поспел. А, съел? А? Лояр таки. Поспел ранее все ж таки. Конкуренция ўсё падымаецца, мне падаецца, трэба валіць адсюль. Трэцяя старонка, у мяне няма трэцяй старонкі. Гэта новая. Так, глядзіце, яшчэ адну новую старонку знайшоў. Чуваць так, зайсці на гульнёвы стрым і пачаць спасаваць настрой. Ну, цікава, таму што нават пакуль не бачна, як... Такое, не ведаю. Дзіўна. Turban Legends. Як твоё меркаванне? Ці ты той чалавек, які прыходзіць на стрым і сапсуе людзям настрой, альбо ў цябе ёсць меркаванне? Бо калі, ну, не, насамрэч, калі гэта проста звычайны чалавек, які трошкі ў такім дэпрэсіўным настроі, то як бы ніякай праблемы. Ну, гэта ж нармальна таксама. Ну, усе маюць права на той, каб мець дрэнны настрой. Гэта ж не забарона нейкая. Тут хутчэй пытанне, ці... Вітаю, Дэнпіт. Тут пытанне, ці чалавек увогуле, ну, рэальны чалавек, да? Бо просто можа сядзіць, укідывае ў чаты, і ўсё, і знікае. Подозрона. Давайте водички, может, дзесьці набудзем тут. Калі тут будзе крынічкавая вода, то я магу сабе ўзяць і набыць, ну, нарабіць сабе ежы. У мяне трошки ёсць з сабою, вось. Але абмежавана. Далёка не без конца колькасць. Гэта суп? Я не ведаю, што ён робіць з гэтым, але я сабе асабіста на гэтым агню раблю сабе ежу. Я не ведаю, як гэта атрымліваецца, але я яму не перашкаджаю. Калі гэта суп, калі што, бачыце? О, блин, я падпаліў сам сябе. Так. Калі гэта суп, то вельмі густы, скажем так. Дымчаты. Не ведаю, вельмі падазрона. Я бы не стаў такое есці. Ніколі не бачыў WoW, але столькі чуў. Зараз, каб не пераблытаць, ну, тут справа такая. WoW — гэта масава мультиплеерная гульня. Тут вось людзі бегаюць, мяне прабягаюць. Мы зараз гуляем у класічную версію WoW, якая выйшла. Гэта версія, такая, як і яна выйшла ў 2004 годзе. Это літаральна поўнасцю геймплей і гульня 2004 года зараз перад табою. І мы згуляем яшчэ ў асабісты рэжым у ім, хардкор. Калі наш персонаж памрэ, ён помер. Усё. Так што гэта, скажем так, за час гэты, за 20 год Варкрафта, ён, ну, World of Warcraft, ён даволі моцна змяніўся. І тое, што ты зараз бачыш, гэта літаральна гульня 20гадовай даўніны. Так што гэта не трэба складаць сваё поўнае ўражанне толькі па таму, што ты зараз бачыш. Гэта толькі частка ўсяго. Так, у нас ёсць варыянт працягваць тут змагацца. Дзякуй вялікі. Так, ён прапануе квест на 23 ўзровень. Давайте. Ён прапануе квест на 23 ўзровень, які трошки для мяне небяспечны, але разам мы хутчэй за ўсё яго адолеем. Я наш онлайн? Так. Вось гэта рандомны чалавек міма мяне прабягаў, ён прапанаваў мне зараз квест парабіць разам. Ён даволі небяспечны на мой узровень, я магу памерці. Яму трошки бяспечней, але калі што, мы проста збегаем і ратуемся. Ось, яна онлайн без альтэрнатывы, таму што увогуле, ну, калі я гуляць не онлайн, ну, трошки такая сабе тады гульня.
У Саус Парку менавіта такая і была. Make Love Not Warcraft. Так. Гэта яна, але зноў жа, той же Warcraft... Ой, боже, Warcraft. Той же Саус Парк яе трошки, скажем так, падзамяніў для серыі, таму што для тых, хто гуляў, становіцца зразумела, што ну, яна не так працуе, гэта гульня не так працуе. Ось. Напрыклад, немагчыма дамацавацца да максімальнага ўзроўня на кабанах, ну, это просто нереально. Але серыя цудоўная ўсё роўна. Ашмурэнная. Мы зараз чакаем, вось тут павінен з'явіцца чалавек, якога мы павінны адвесці вось туды, на выспу. Ну, там не выспа, а такая, ну, невялічкая выспа зусім. Правесці рытуал і з-пад вады прызываць гідру, якую нам патрэбна заваліць. Перад гэтым пабараніць гэты рытуал ад, мне падаецца, водных альбо аднах мне абараніць патрэбна іх будзе. Вось, даволі складаны квест на аднаго чалавека. Ну, яго лепей рабіць у групе. Вось, тым больш, ну, з маім узроўнем. Усё ж такі, гэта лакацыя, ну, яна мне падыходзіць, але вось гэты квест, ён рэкамендуецца. Які там узровень? 2 на 23 рэкамендуецца. Ну, такое сабе. Табе. Рызыкоўна. Ось. Ну, вы план ведаеце, калі што, небяспека, мы кідаем тотэмна за запаволіванне, вось гэта. Мы ператвараемся ў ваўка і бяжым нахрен. Вось такі наш план. Ён у кота пераўтварыўся, калі што, ён же друід. Глядзіце. Я шаман, у прынцыпе, ён друід. Моя цудоўная каманда. Я вось думаю, калі такое адбудзецца, і гэты персонаж памрэ, пытанне якога новага ствараць. Я вось думаю, гэта будзе альбо друід, альбо чарадзей. Ось. Друід сумнаваты ў пачатку. Яго, ну, прыкладна да 20-го ўзроўня за яго трошки складаненька і сумненька, калі што. Вось, ты пакуль формы яшчэ трэба квесты на формы свае новыя выконваць, пакуль ты пачнеш пераўтварацца ў жывёлак. Вось, ну такое сабе. Але потым, калі ты кота вось эту форму кота атрымліваеш і квест на яго робіш, ён становіцца значна больш вясёлым. Чарадзей заўсёды круто. Блин, чарадзей просто валіць у класічным вове. Просто ачмураць як. Але гэта маё меркаванне, не ўсе яго падтрымліваюць. О, мы яшчэ трэцяга чалавека дадалі, 24 ўзровень чарадзей. Ну вось так, на 3 чалавек мы ўвогуле без праблемаў зробім. Нам толькі дачакацца, калі з'явіцца, блин, персонаж, якога па 200 патрэбна. Дзе ён там? На першых узроўнях чарадзей таксама вельмі моцны. Адзінае што, калі ты гуляеш за чарадзея, верагоднасць памерці даволі высокая заўсёды. У цябе заўсёды гэта клас з найменшай колькасцю здароўя. Амаль ніякае здароўя. Як толькі у тебя, і калі у цябе скончваецца мана, ты літаральна не ваяр ужо. Всё, можна адпачываць. Ось. Давайте, танцуем з імі. О, блин, няўжо. Я не памятаў, што такая анімацыя ў ваўка. Вы глядзіце, якая анімацыя танца ў форме ваўка прывіднага. Чарадзей не жадае да нас далучыцца? Чарадзей, у нас важная справа. Чэл, патанцуй з намі. Што гэта такое? Як гэта называецца? Давай. Где твой танец? Чел. Танец? Мы потребуем от тебя танец. Ты збираешься танцевать? Кто тут заявился в угле? Яшчэ тролль пробег. Не робіць выгляд, што не знаем. Ну, ось. Мог бы далучыцца ўсё ж таки. У нас тут іх гэта... жывёльная вечарына. О, з'явіўся, нарэшце.
Усё, гэта квест на эскорт. Нам патрэбна правесці гэтага хлопца да той выспы невялічкай і правесці рытуал з ім. І адбіцца ад таго, што там прыбежыць. Мы яго зорачкай адзначылі. Ходзіць ён доўга, нікуды не спяшаецца, пакуль да выспы дойдзем, заснем. Я поляжу, адпачну. Вось тая выспа невялічкая, зусім маленькая. Разам у механікі гульні, так, прерваць яго не магу. У механіцы гульні ёсць такі момант, што калі вы ў групе, то вы дзеліце паміж сабой досвед. Але калі у вас ёсць хтосьці высокага альбо вельмі нізкага ўзроўня, гэтая колькасць досведу не проста дзеліцца, а яшчэ і хтосьці, яна частка знікае ў нікуды. Таму, ў прынцыпе, не вельмі ёсць такі... Гэта у гэту гульню лепей не гуляць, калі вы разлічваеце, што вас нехта падмацуе, скажам так, у гэтай гульні. Вось. Што нехта за вас зробіць усё. Нехта будзе гуляць за вас і зробіць вас мацней. Гэта вось поўная херня тут атрымліваецца тады. Ось, якая не патрэбна ні таму, хто атрымлівае дапамогу, ні таму, хто яе дае у выніку. Лепей гуляць з тымі, хто... Ну вось, міма людзі прабеглі, вельмі сацыяльны момант. Прабегаюць міма рандомныя людзі, вы з ім дамаўляецеся, нешта робіце. Ну, квесту не збіраецца пачынаць, альбо што? Ён жа павінен пачаць квест. Што за прыкладаць? Наколькі памятаю, ён падыходзіць сюды і пачынае, ну, гаварыць фразу. Ён пачаў. Толькі чаму ён не чаруе нічога? Неяк дзіўна. Давайте, танец. Раз такая справа. Вельмі важна. Не, неяк танец у ваўке мне больш падабаецца. А дакладна не павінны нічога рабіць яму там альбо прынесці? Чым сэнс квеста? Так, ну, так. Яна павінна гарэць. Ён, наадварот, павінен патушыць гэтую жароўню, але яна не гарыць. Што за халера? Давайте зараз. У паці таксама нешта не разумеюць. Чалавек зараз спрабуе падпаліць гэтую жароўню. Нешта не працуе. У мяне ёсць тотэм вогненны. Давай тотэм, падпалі. Не спрацавала. Я зрабіў, што мог. Якія яшчэ варыянты ёсць?
Размова ідзе зараз, што магчыма сама жароўня гэтая на кулдауне і ёй патрэбны час, каб і зноў запаліцца. Ну, я не ведаю. Ўсё даволі проста. Як павінна звычайна гэта адбывацца? Я не ведаю, я такую упершыню бачу. Мы прыходзім да гэтай кропкі. Нешта ён робіць, пачынае з гэтай жароўні нешта рабіць. Прыбягаюць нагі, якія такія ай-яй-яй, ай-яй, а што ты робіш? Вось, і калі мы перамагаем там 2 альбо 3 хвалі гэтых наг, з'яўляецца здаравенная гідра, якую мы павінны забіць. Вось увесь квест. Муглаш, ты не плануешь сёння тоненько уже засадиться? О, запалился. О, пошло. Атрымалася, так? Запрацавала? О, пайшло. Пайшла хваля. Можа, мы занадта іх падпалілі? О, знішчылі адварот. Бо мы адначасова... Ось, усё добра. Як мы лёгка разабраліся, а? У меня так хутка і месца скончыцца. Давайте поедим. О, з'явіўся. Окей. Во, вылазіць гідра. Ну, вось 2 хвалі ворагаў было. Вось яна, прыгажуня. Нас тут 3, і 2 з іх значна вышэй па ўзроўню, таму увогуле ніякай праблемы, я так бачу. Ёсць. І скуру з яе зняў. Усё, мінус гідра. Гэта мне не патрэбна. Можете сабе забіраць. Нікому не вельмі патрэбна. Ну і добра. Мінус квест. Яго трэба будзе толькі аддаць. Ну, малайцы. Усё добра. Усё, група разышлася. Вернемся назад, отдадим гэты квест. О, пачакайце-ка, там персцёнак. Які добры персцёнак, а? Добра. Ачмурэны персцёнак. Мне падабаецца. Так. Зараз у нас застаецца ўсяго... У нас не тое, каб шмат досведу да ўзроўня. Зараз самае пытанне. Ці варта дабіць узровень вось тут, альбо можа нам хопіць, калі мы будзем рабіць. Далей просто пойдзем і даб'ем на іншых квестах. Давайте, может, хоць трошки... Блин, я не ведаю, колькі... Я вось не упомню, на які момант мы павінны просто забіць на гэтае месца і павесці далей. Можа, ўсё ж такі 21 ўзровень было бы ідэальна. Мне зараз пишуть, я гаварыў у пачатку стрыма, што у мяне будзе перапынак у пэўны момант. 10, ну, ненадоўга, можа, на 5 хвілінак. Бо мне трэба перадаць кветкі чалавеку. У мяне на ператрымцы зараз кветкі, каб вы разумелі. Не мая. Ось я павінен іх перадаць далей. Вось, так што буду чакаць, я чакаю на чалавека, які прыйдзе. Ён павінен быць 10 праз 10-15 хвілін. Можа менш. Катошкі сачылі за кветкамі, я паставіў іх на халадзільнік. Ну, не я паставіў, жонка паставіла на халадзільнік. Бо інакш у кветачак там прыгожы букет такі, і ён яшчэ са стужкамі. Мае каты стужкі бачаць толькі на цацках для катоў. Это адзінае месца, дзе яны гэтыя стужкі бачаць. Як вы разумееце, у іх проста ажыятаж з гэтымі кветкамі,
Кабзда. Кот хадзіў каля халадзільніка і мяўкаў паўгадзіны. Ожидаў сабе трымаць. Вось ён, так, дакладна. Ніхто не дарыць людзіку кветачкі. Абыдзецца. Кабздатым кветачкам, якія да яго трапяць, я ўпэўнены. Доўга яны не працягнуць, я даю гэтым кветачкам 5 хвілін. У лепшым выпадку, калі яму будзе не сумна і ён будзе заняты чымсьці яшчэ, то 10 хвілін. Так, гэтыя нагі нешта яны... А, вось нармальна ўзровень іх. Бывае, Денпіт. Добрага табе вечара. Месца ў інвентары скончваецца вельмі жорстка. Я збіраю, а дзе яна быць вось гэтай вады? Яна ж вельмі простая, яна нейкая там для супер нізкага ўзроўня нейкая вада. Калі я такую просто набуду, то магу, в прынцыпе, сабе яшчэ падмацаваць сваю... Я пакрыху падмацоўваю свой досвед у кулінарыі у гульне. Ось, бо карысна мець прадметы, якія ты можаш, ну, баф сабе атрымаць таксама, а ежа дае бафа. Невялічкі, але ўсё ж такі. Вітаем, это Ігоры. Да котлеток рыхтуюся? Не, да котлеток не рыхтуюся пакуль. План з котлеткамі такі, калі яна будзе блізка альбо дабярэцца да топа, то тады я ўжо буду прыдумаць, што я буду з гэтым рабіць. Пакуль плана адсутнічае пакуль адэкватная. Один рейдер без рейда? У сэнсе? Ты пра каго гаворка, пра мяне? Блин, у нас месца рэальна, нам трэба да паштамта мясцовага дабрацца, бо рэчаў ўжо занадта становіцца шмат. О, наги поз'являлися. Блін. Ну. Що ж таки використав заклон? Я думаю, ось там унізе взята вся полоса фіолетовая. Яна і з'являється моєю полоской з досвідом. Я думаю, я доб'ю 10, каб мені заставалося ось гэтых два кавалки у конце. І пайду тады з гэтай локацыі. Альбо давайте паглядзім. Зараз я яго забіваю. А колькі у мяне досвід падвысіцца? Нормально так. Глядзіце, яшчэ 3 такіх, і у нас будзе полоска. То бок не тое, каб доўга. Нам толькі адна праблема. Знаходзіць ворагаў свайго ўзроўня. Гэта тут складаней, чым падаецца. Які зараз курс ялавічнага фарша да злотага? Складанае пытанне. Ну, па-першае, у Польшчы даволі нармальна браць па зніжках ежу. Таму што літаральна, ну, можна неблага, можна ўсё свежае браць па цане на 30, на 40% танней. То вельмі круто самому па сабе, але спачатку я гэтаму не давяраў, вельмі доўга не давяраў.
Вось, але насамрэч гэта звычайна. А бягучы канкрэтна ў гэты момант я не скажу. Бо не браў яго, можа, ну, уже довольно нормально, так уже, можа, месяц, два, можа, больш, не, я дакладна не скажу. Вітаю, Варкбай. Не, я про сябе, бо я праз 10 хвілін пайду ўжо. Сам сабе рейдер. Галоўнае ў нашай справе самастойнасць, правильно? Пажадаў кагосьці зарэйдзіць, пайшоў зарэйдзіў. Блин, трэба... Месца ўсё забіваецца ўжо. Трэба валіць адсюль. Ну, напрыклад, мы прадалі гэты меч. Мы прадалі гэтыя две перліны. Вось гэтае смецце таксама. І ўсё роўна месца не з'явілася ад гэтага. Вось гэта яшчэ можна прадаць. Ну і ўсё астатняе нам плюс-мінус патрэбна. Нам трэба альбо квесты скончваць, пайсці аддаць, альбо пагатаваць ежу. А на ежу нам патрэбна штосьці, радніковая вада, мне падаецца, так? З крыніцы нам трошечки вадички. Не, няма. Блин, еду дзе набыць тут. Альбо паштамп. Мы тады па пошце просто дашлем усё тыя рэчы, які нам не патрэбны. Вось гэты старонкі я ўвогуле магу спакойна дасылаць свайму іншаму персонажу. Ну рэальна, калі б мы адзін за адным просто змагаліся з гэтымі вялікімі ваярамі, у нас досвед бы ляцеў вельмі хутка. Справа ў тым, што частка з іх ужо зялёненькая нам, і гэта значна менш досведу. Будзе проста толькі чаму не вельмі жадаю сыходзіць, бо мы пэўны час нам аддаць патрэбна колькі? Раз квест і два квеста у нас ёсць, і трэці ёсць яшчэ ў Андердарку. Оп, дайце-ка мне момант. Я зараз у бяспеку збегаю. Зараз невялічкі перапынак, як я гаварыў, зараз кветкі перадам. Давайте станем нейкае бяспечнае месца і на выхад паставлю. Зараз буду.
Я тут. Самурай без мяча фіговий футболіст. А, я зрозумів, це посилочка. Самурай без мяча. У сенсі, що рейдер без рейду. Так? Але у рейдера есть нема мети. У рейдера есть тільки шлях. Так. Блин. Самое фиговое, мы будем пробегать скрозь Агримар про столицу. Дзеля таго, каб здаць яшчэ квест один, так? Але для гэта потым нам прыйдзецца ўсё роўна вяртацца ў Агримар. Таму што калі мы падымем, как толькі мы падымаем 22 ўзровень, было бы неблага апынуцца ў Агримары, каб падняць сабе ўсе свае навыкі, гэтыя здольнасці нашыя. Бо мы павінны адчыніць новыя ў гэты момант. Давайте яшчэ одну вось эту лінію палочку доб'ем. І пойдем тады ўжо. Тады ўжо мы павінны, ну там, 1, можа 2 квесты здадзім, і тады ўжо атрымаем сабе ўзровень. О, не, забрали, холера. Да что же вы будете рабіць? Яшчэ один скралі, блин, крадуць мне ворагаў. Дайте мне кагосьці забіць. Ось одразу глядим, куди ми побіжимо, ви ось туди. Ні, мені подається, не побачу я його. Не-не-не-не. Не-не-не. Не, куди? Моє. Забрали. Обойдутся. Трошки больш агрэсіўна гуляю, пачынаю больш актыўна тотем выкарыстоўваць, бо так я сабе не пабачыў ворагаў. Ну вось так, напрыклад. Ну, ідзе на яшчэ ёй? Давайте його подведемо до нашого тотема. Нехай тотем допоможе. Есть ще хто з ворогом подійти не жадає? Бо коли гэтых бить, ось, по 10,5 їх потрібно на одну полоску, на 5%. По отсотку за ворога отрымлівається. Так, гідру не кранаем, гідры небяспечныя. Нагадываю для тых, хто не ведае, мы гуляем не толькі ў класічную версію Warcraft'а, якая выйшла ў 2004 годзе. Это паўтарая версія, якая літаральна таго года. Амаль. Трошкі графіка полепей, а так геймплейныя механікі тыя ж самыя. Дык я яшчэ гуляю хардкорны рэжым. А гэта значыць, што калі я памру, то я памру. Ось, таму я экстрэмальна асцярожны. Добро по справах и по злевах. Добро, иди. Ага, иди, рейдер. Отпускаю тебя.
Жадаю табе удалага рэйда, неважна, чым ты бы не займаўся. Яшчэ можа пара ворагаў і ўсё, пойдзем адсюль. Ну як пойдзем, мы паляцім адсюль. Мы не будзем бегчы ўжо скрозь лес, бо я зараз дабраўся да палётніка, які ведае, як лётаць тут. І можам адсюль проста ўляцець. Тым больш яшчэ, мы набраліся гэтых старонак даволі шмат. Калі шчыра я так гляджу. Вельмі неблага. Іх бы раскласці яшчэ. Я думаю, дашлю ўсё ж такі свайму іншаму персонажу, як толькі магчымасць будзе. Яких я ворогаў побачу, не? Ну і там конкуренція. Гадайце, перадоз людзей тут ужо трэба заходзіць. О, вось. Вось ты апошні мой будзеш? Я пайшоў адсюль. Можа быць апошні, калі я не пабачу тут кагосьці яшчэ. Оп. З'явілася. Ідэальна, я быццам бы так і разлічваў. У мяне апошняя палоска гэтая засталася. Усё, ляцім адсюль. Нахрен гэта. Мы зараз ляцім да бліжэйшага лагеру. Там каля яго ёсць месца, дзе здаем квест. Потым мы адразу... А, вось эту кость можем скінуць. Мы потым адразу тэлепартуемся ў Грымар, бо каменьчык у нас тут наладжаны. І за Грымару потым там у Грымары даем квест. Я спадзяюся, ў гэты момант я атрымліваю сабе ўзровень. Калі я яго атрымаю, то ўсё цудоўна. Калі не атрымаю, то можа быць агрымарскім квестам я даб'ю. Калі не пашчасціць, то мы накіруемся ў гэты самы падгорад. У падгорадзе яшчэ адзін квест застаецца, які тут таксама проста аддаць яго. І тады ўжо павінен быць узровень. Можна тады альбо Грымар, альбо пайсці далей і зрабіць яшчэ пару квестаў перад тым, як вярнуцца ў Грымар. Гэта нашы варыянты зараз. Таму што ёсць яшчэ адзін квест на тое, каб прабегчыся. І прабегчыся таксама скрозь небяспечнае месца. Вось тут, па гэтай мясцовасці. У прынцыпе, мы можам нармальна прабрацца тут. Я спадзяюся, што мяне не заб'юць толькі. Бо ўзроўні некаторыя там будуць для нас занадта высокія. Так, я гаварыў пра нейкую яшчэ дэмку, згадываў, знаеце-ка я зазірну. Бо калі заўтра стрыміць дзве дэмкі, нават па гадзінкі, адна з іх вельмі павольная, Moonring, яна вельмі павольная гульня, нікуды не спяшаецца, то за гадзіну я не ведаю, колькі мы там яе паглядзім.
Другая з іх я гаварыў пра па тыпу факторыю, але пра мастацтва і ў той жа момант пра Tower Defense, то бок абарону там тэрыторыі. Называецца Shape Hero Factory. Мы малюем розных, мы заставляем маленькіх там чалавечкаў маляваць яшчэ маленькіх чалавечкаў, якія у намаляваным сусвеце змагаюцца, абараняюць там партал. Прыкладна такі канцэпт у гульні. Ось, ну так, я думаю, на 2 гадзіны, калі там на 2,5 гадзіны мы будзем сядзець, то гэта, у прынцыпе, увесь час гэта і зойме. Так, я толькі не памятаю. Ну так, ёсць уже, зноў жа ёсць. Вось, узгадаў. Ёсць яшчэ 2 гульні, якія адносна нядаўна выйшлі. Гэта, адна з іх гэта Marvel Rivals, якую таксама я яшчэ не глядзеў увогуле. Я яе не запускаў. Усталяваў, не запускаў. Можна было бы зацаніць, што за яна. І ёсць яшчэ Supervive, якая ў Open Beta гэта самае Battle Royale, але на каманды разлічаны, то бок як мінімум на 2 там чалавек. Ось, а можа быць якога-небудзь рандома, з якім-небудзь рандомам пабегаю, спрабую. Таксама я яе не спрабаваў, толькі ведаю, што ёсць, і выглядае, ў прынцыпе, няблага. У Інкулінаці ты не гуляў? Не гуляў. Яна, мне падаецца, у мяне ў падпісцы нейкай ёсць. Я магу зараз памыляцца. Мне падавалася, яна дзесьці на чымсьці ёсць у мяне. Дай-ка я хуценька праверу. Мне альбо ў Epic Games я бясплатна яе забіраў, альбо дзесьці яшчэ. Інкулінаці. Не? Окей. Не праз Сі, а праз Кей. Інкулінаці. Ось так. Ці ёсць яна ў мяне дзесьці? У мяне не адзначана, што яна ў мяне ёсць праз гуглаўскі лаунчер, але ён у мяне не заўсёды падцягвае з усіх платформ нармальна. Так. Інкулінаці. У гэтым самым Так, не тільки усталяваны. Так, у Epic Games няма дакладна. Я ведаю, яна па стылю падобная на... Я ведаю, пра якую гульню гаворка. Гэта гульня, якая па стылю падобная на Pentiment. Гэта вось пра яе гаворка, так? Ну, падобна, я не гавару, што аднолькава, але візуальна так. Але геймплейна гэта хутчэй як карткавая гульня, не нейкае такое у сваёй ідэі, то бок змагаецца, ты радкі сабе выставляеш ваяроў, якія змагаюцца, так? Прыкладна так яна выглядае. Я разумею, пра якую гульню тады. Тады я разумею, пра што ты. Не, я вось не гуляў, але мне падаецца, яна дакладна ў мяне была дзесьці. Можа, у амазонаўскім гэтым кліенце ўвогуле. Не кліенце, а там увогуле іх там асабістая херня для спампоўвання. Можа, там ёсць. Я ўпэўнены, я дзесьці яе атрымліваю бесплатна. Просто так. Так, гэта мне... Усё, гэта мне не патрэбна. Тут не толькі трэба аддаць справаздачы, якія мы сабралі з усёй тэрыторыі гэтай мясцовай. Мы гэтыя справаздачы зараз аднясемся. Я 30 гадзін натыкаў. Ну, лёгка. Ну, в любом выпадку, інкулінаці нават калі будзе, то я хутчэй просто пагляджу, калі я знайду яе дзесьці ў сябе. Я гавару, я ўпэўнены, яна дзесьці была. Калі не, гэта будзе дзіўна, таму што я літаральна запомніў, што калі ў Pentiment мы гулялі, я яе забраў інкулінаці сабе бесплатна. Я такі, ну добра, няхай ляжыць. У Marvel трэба браць Джефа Акулу. Дамовіліся, добра. Ну, зноў жа, я не ўпэўнены, што Marvel я заўтра буду тыкаць. Я ожидаю паказаць гэтыя 2 гульні, таму што, ведаеце, якая справа? То, што Marvel... як яны? Мне падаецца такую гульню, як Marvel Rivals, каму цікава, ты ўжо позапускалі самастойна, так?
А вы ж, ну, я спеціально час від часу беру гульні, які ви хутчэй за ўсё не будете запускаць. Ось. То бок канкрэтна тыя гульні, якія, ведаеце, яны могуць быць цікавымі, але гэта не тое, што ты запусціш альбо пагуляеш. Вось такое мне цікава вам паказаць, таму што я сам такія гульні запускаю, ну, проста з зацікаўленасці сваёй асабістай, але не заўсёды яны... О, глядзіце, літаральна адзін квест і ўсё, мы атрымалі ўзровень. Цудоўна. Тэлепартуемся ў Грымар. Я думаў, што можа не хапіць, я баяўся гэтага. Я завтра могу быць не онлайн. Ну, зато і заўтра дакладна не прапусціш Soul River, якога не будзе заўтра. Давайте сабе яшчэ падвысім крыты. У нас новы талант. Ужо 3-й ўзровень з 5 на грамавыя удары. Наша верагоднасць крыта яшчэ падвышаецца. Пакрыху мы яго разгонім у выніку. І збегаем зараз, падымем сабе яшчэ, заберем сабе досвед. Перад тым як это зробім, давайте перашлем нашаму персонажу банкаўскаму гэта ўсе старонкі. Адзінае можа быць, я адпраўлю гэтыя старонкі, а паўторкі прадам. Вось гэта я зраблю так. Ідэальная ідэя. Так, старонкі, паўторкі трэба знайсці. 6, 9, 5. Яшчэ 5, вось 5 можна будзе адкласці, 3, зноў 6, тады вось так прыкладзем. Першая старонка і зноў 9, так? Вось 9, вось 9. 1, 3, 5, 5 гэта адкладаем, 6, таксама 6 адкладаем. Атрымліваецца, мы 5 старонак унікальных сабралі з той лакацыі. Так, пані з грошам. Пані з грошам у нас забярэ вось гэтыя 5 старонак. Ёй літаральна на захоўванне гэтыя 5 старонак пойдуць. А гэтыя 3 старонкі мы прададзім проста. Ну так, мне ж аддон дазволіць зараз это ўсё раскідаць. Я калі што гляджу, я думаў, што мне нешта падавалася, што гэтыя старонкі нармальна так каштуюць, але я так гляджу, хутчэй за ўсё з-за таго, што шмат гульцоў, кошт іх даволі падае. Ну так, не тое, каб нешта надзвычайнае насамрэч. Ну, у любом выпадку гэта вольнае месца ў нас у інвентары. Зараз прадам яшчэ рознага смецця. Этой кавалки не спатрэбяцца. Прададзім яшчэ. Мне пытаецца, гэтую кнігу можна прадаваць. Я зараз не ўпэўнены. Спрабую згадаць. Хутчэй за ўсё так, мы яго прададзім, як толькі разбярэмся з адным з квестаў. А ты... Ніхто з вас не прадае ваду з крыніцы, а? Бо мне можна няблага так падмацавацца. Ось там крама ёсць. Мне падаецца, у яе ёсць. Калі не, то да настаўніка па кухні пойдзем. Я не бачу. Не, няма. А чаму так? І можа быць. Во, вось яна. Раз, два, три. Так? Альбо нават больш. 4. Ось, яна мане нічога не каштуе.
Наробім сабе гэтых вустрыц. Будем есці іх невядома колькі яшчэ часу, таму што ў нас іх нешта пад 40 ужо. — 24 іх, і зараз 8 яшчэ наверх, будзе за 30 іх карацей. Ёсць. Скончым зараз справу свае тут у горадзе. Мне нікому не патрэбна тут яшчэ квест даць. Ёсць! Трэба аддаць адзін квест. Па дарозе будзе. Если тут у нас могуць навучыць новым рэцэптам. Пірог з крабаў. Добра. Няхай будзе. Сушоныя робры. Памятаеце старонкі, якія я сказаў, што неблага было б прадаць, таму што яны могуць быць добра прадавацца. Яны толькі што сышлі з аукцыёна. Грошыкі за гэта мне прыйдуць трошкі пазней, але я толькі што іх выставіў, яны ўжо прадаліся. Крабавыя рэбры? Не, рэбры там ідуць гэтыя самыя сушоныя, высушаныя крабавыя, боже, крабавыя, як яна? Порк. Тыныя, вось. Вось новыя рэцэпты яшчэ. Заклёны я сабе так і не ўзяў. Вось гэта можа моя памылка зараз быць. Так, гэта не патрэбны. Там яшчэ ёсць добрае. Я магу сабе нешта карыснае зрабіць. Пальчатачкі вельмі добрыя. Вельмі добрыя. А чмурэць якія добрыя. Мне варта ўвогуле было бы гэтым заняцца. Але зеле яшчэ патрэбна. Зеле трэба набыць, якое каштуе 12 срэбраных. І скур не хапае. Добра, нешта папрасцей. Херня поўная нейкая. Таксама хрень нейкая незразумелая. І гэта ў мяне ўжо ёсць. Я што, нічога не магу зрабіць сабе карыснага? Я літаральна не вельмі магу сабе нешта карыснае зрабіць. Давайте 2 штукі вось такіх зробім. Салатам пакуль не навучылі. Не умеем салатаў рабіць. Такі сабе майстар мы. Занадта складана, разумееш? Сушоныя робры нармальна, а вось салат гэта для майстроў. Не наш узровень, карацей. Так. Вось гэтыя 2 налепачкі зробім тады. Раз і 2. Я нешта зрабіў 2 налепкі, але зараз разумею, што мне патрэбна была толькі 1. Ну і ладно. Памылачка. Невялічкая. Можа набыць проста сабе нейкі прадмет? Не, набываць так, пачакайце-ка набыць. Ага, грошай-то адкуль я яго возьму, а? Набываць ён сабраўся. Збегаем зараз, набудзем сабе новыя здольнасці. За ім бяжым. Квест. В першую чаргу квест, таму што за яго грошы дадуць. І вось потым пойдзем сабе здольнасці падвышаць.
Нехта прадае прадмет на 14 ўзровень. Вельмі неблагі прадмет, так скажу. Але набываць такі сабе не буду. Потому что уже не вельмі актуальна. Тым больш, што я больше разлічваю на свой шчыт. Я жадаў сказаць, я думаў аб слове разлічваю, і пра шчыт у мяне амаль атрымалася расчытваю. Дзіўнавата. Не вам, не, квест не вам. У іншы пакой нейкі. У гэты будынак увогуле. А, вось у гэта. Прабег. Так, мануал ён жадае. Адкуль я его возьму? Я думал, что я уже скончил с гэтымі квестами. Мануал. Адкуль? О, у пячору? Сторонку. Блин, там пячора такая небяспечная. Я альбо забью, просто не буду его робить, альбо я ще подумаю. Угу. А это что за квест такой? Хізрул. Такі хізрул, де його знайти? Ага, лідер яшчэ гэтых кентаўраў. Каточки яшчэ не патрабуюць ежы? Не-не-не, бліжэйшы час. Там быў момант, у пэўны момант я карміў катоў каля вось гэтага часу, таму што мы кармілі з-за дыеты і з-за неабходнасці прымаць лекі, кармілі аж 4 разы ў дзень. Готово. Вось. І зараз гэта ўжо не вельмі актуальна. Яны кормім 3 разы ў дзень, і наступны раз, калі яны будуць есці, яшчэ 1,5 гадзіны да гэтага. Так што ўсё ў парадку. Вот так што патрабаваць не будуць. Але пакрыху пачнуць трошкі паглядваць на мяне голодна. Так, а вось зараз ідзем ужо нарэшце, мы ідзем падвышаць свае здольнасці. Ну, калі што так, я зараз на час гляджу, я трошки падзатрымаўся ўжо. Давайте здольнасці падмацуем, і я буду на гэтым ужо скончваць. Угу, каго перамаглі. Вось тое, што я гаварыў, яны зрабілі рэйдам, я не памятаю, дзе дакладна, але вось гэтая халера з'яўляецца як трафей, калі мы перамагаем поўнага моцнага ворага ў сусвеце. Вось. І з'яўляецца часова. Потым узнікае. Браня Манарота. Гэта адзін з дэманаў з гэтага самага. Яшчэ з 3-го Варкрафта. Сюжэтны. Вельмі моцны. І мне падаецца канкрэтна Манарот. Ён... Гэта самае... ну, каб вы разумелі, гэта дрэва. Гэта проста на дрэва павешана. Гэта не поўнасцю па тыпу сам Манарот. Але ён здаравенны. Карацей, гэта такі велічэзны дэман, які, наколькі памятаю, гэта з яго крыві увогуле падпарадкавалі оркаў. Оркі так-то самі па сабе, у іх нават не зялёныя колеры скуры павінны быць. Оркі не зялёныя. Гэта з-за ўплыва крыві дэманаў яны сталі зялёнаскурамі. Ось. Такая справа. Так, гэта тотэм не вельмі абавязкова. Таксама не вельмі абавязкова дыхаць пад вадою. Для некаторых квестаў просто зараз забіраем жа. Хваробу вылечыць. Давайте забярэм. Водны тотэм, які здымае одну атруту кожныя 5 секунд. Вельмі неблагі тотэм, але калі я ў рэйд там альбо ў паці пайду, нешта такое не вельмі актуальна, не вельмі абавязкова магу абысціся. Як дзелі трафеі, усе атрымліваюць адразу усе ў сусвеце, хто знаходзіцца ў бяспечных у гарадах, там яны атрымліваюць баф, то бок уся фракцыя атрымлівае, калі атрымлівае яго. Вось, а тыя, хто ўдзельнічалі, яшчэ атрымліваюць дадатковыя бонусы. Прыкладна такі расклад. Так, ну я ўзяў там тое, што я лічу карысным для мяне. Паляпшэнне вось для гэтага тотэма. Так? А, не, пачакай-ка. Это не той тотем? Я продевал, так?
А што тады? Я тут полепшаў. 4-й ўзровень гэтага. Зямля, вершок. Я і так не збіраюся яе паляпшаць. Окей, ладно. Напрыклад. Дыханне пад вадою. Жадаю. Няхай будзе дзесьці на панельку сюда перанесу. Ага, для гэтага дыхання патрэбны кампанент. Ну, у любом выпадку няхай будзе. Так, 3-й ўзровень гэтага у мяне ўжо ёсць. І быў. Лячэнне, ось, лячэнне атруты. Не, хвароба. У меня есть лячэнне атруты і ёсць лячэнне хваробы. Так што можам здымаць сабе статусы непрыемныя. Ну, ўсё атрымліваецца. Мы малайчынкі. Нават грошкі яшчэ трошкі засталіся. Але не той, каб шмат. Бяднее персонаж. Я адсылаю свае грошы часткова да свайго банкаўскага персонажа, але грошы пакраху скончваюцца. Я літаральна просто трымаюся на апошніх грошах гэтых, якія зарабіў, і тое ж хоць трошкі калі зараблю, адразу ж дасылаю кудысьці. Яшчэ, ну, як кудысьці, да свайго іншага персонажа. Ось. Можа варта будзе пераслаць яму грошы і, ну, з шаману назад і паспрабаваць нешта набыць, можа карысную. Бо мне падаецца, я па зброі ўжо трошкі падаю. У мяне не зусім актуальная рэч. Ось, напрыклад, гэтыя пальчаткі, мне падаецца, яны ўвогуле на 12 ўзровень былі. Альбо на 14. І то яны тканевыя. Я нават не свайго тыпу, а пальчаткі апрануў. Ну ладно, не той, каб усё дрэнна, усё добра. Ось, на гэтым я буду скончваць. Давайте я перадам далей. Паглядзім, хто ў нас чым займаецца. Я зараз бяру ноутбук, гляджу. Саграэль у нас у Сталкеры 2. Nine Ravens у Darkest Dungeon. А Дед Максим у World of Tanks. Ну добра, давайте вас сёння да Nine Ravens. Вось. А я жадаю вам добрага вечара. Заўтра хутчэй за ўсё будзем глядзець дэмкі таго, што пералічыў. А можа яшчэ паколупаюся, у мяне нейкіх бясплатных гулін я набраўся з розных падпісак. Вось, і можа яшчэ ў мяне што цікавае ёсць, так што дакладна будзе чым заняцца. Вось. Так, дзе ў нас? Чаму мне не паказвае яго блізка? Во, ёсць. Адпраўляю.